Добрый вечер. Сёння Crusader Kings 3. Калі вы думаеце, што гэта зараз будзе яшчэ адна стратэгія па тыпу Вікторыі 3, то вы памыляецеся. Гэта насамрэч схаваная РПГ, якую яшчэ трэба прызвычаецца як гуляць. А у нас перад намі ўся мапа, ну далёка не ўся мапа, але вельмі падрабязная мапа сярэднявечча. Яны яшчэ некалькі разоў пашыралі, то бок раней, мне падаецца, усё скончывалася дзесьці на палову, яна была дзесьці ў 2, можа 3 разы менш. Вось. Зараз перад намі мы пачынаем, я браў перыяд з 867 года. Гульня я не ўпэўнены, калі скончваецца, у якім перыядзе, дакладна ў якім годзе, бо я ніколі не дагуляў яе ад пачатка да канца, то бок да канца гістарычнага перыяда. Але тут столькі падзей, што яшчэ фору дасць тут па тыпу 200-300 гадоў, можа 500 гадоў, 400-500 гадоў нават закрывае. Я не ўпэўнены, гэта тут шмат усяго. Мы зараз пакрыху будзем пачынаць, і я ўсё буду расказваць. Мы абіраем, я абраў рэжыму, якім мы можам абраць любога персанажа. Самае галоўнае, вітаю, Рэгана. Мы абіраем персанажа, а не краіну. Краіна добра, мы можам абраць, напрыклад, пінская, нават не каралеўства гэта яшчэ далёка, тут далёка, мы ў 867 год, тут да каралеўства яшчэ далёка. Вось. Проста ёсць вождзі, якія галоўныя ў гарадах. І мы можам браць любога персанажа, напрыклад, калі ўзяць Мінск, можна ўзяць вось гэтага чалавека. На жаль, гульня дае пачынаць гуляць толькі за тых, хто валодае зямлёю. Гэта асноўная наша мэта. Увогуле мы валодаем зямлёю, і наша дынастыя прывесці нашу дынастыю да будучыні. Але мы гэта робім не так, каб праз звычайныя стратэгічныя магчымасці. Яны тут зусім незвычайныя. Абярем сабе персанажа. Можам пачаць за Полацк, можам пачаць, я думаю, пачаць у больш-менш знаёмай тэрыторыі. Вось Бабруйск, напрыклад, ёсць, цудоўна. Вось. Мы абіраем нейкага персанажа і пачынаем за яго гуляць. Наша мэта, хто кіруе Бабруйскам? Бабры амаль. Гастамысль Велімірович з Бабруйска зараз кіруе ім. Параноік, цынічны і даволі стрыманы. Вось. Можам, у прынцыпе, узяць нашага Палімона з Літвы. Там яшчэ да гістарычнасці тут яна скончваецца на гэтым моманце, на 867 годзе. Далей пайдзе ўсё як атрымаецца, таму што месіва тут гэткая проста каша. Усе адзін на аднаго нападаюць, і бясконца дзяруцца, п'юць і на паляванне ходзяць. Вось такая справа. Бересце. Цудоўненька як. Давайте абярем нейкага больш-менш прыемнага персанажа. Плюс-мінус спакойны, даверлівы, цудоўна, мне падаецца, лідара мінскай тэрыторыі. Адразу у нас даволі прыемная такая тэрыторыя будзе. Давайте за яком. Зараз я крыху гульню цішэй для сябе зараблю, бо занадта глосна. Ці выжыве даверлівая? Нават калі не выжыве, гульня на гэтым не скончваецца. І ў гэтым яе цуд. Яна закранае перыяд за 1200, да 1200-го, нешта, 1300 года, я не ведаю, я ніколі не дабіраўся так далёка. Падзей тут з-за таго, што тут падзей значна больш, чым у Вікторыя 3, то нават перыяд у 50 гадоў гэта велізарны перыяд. Гэта жыццё ў аднаго персанажа, і за гэта адбудзецца шмат падзей. Калі персанаж загіне, то мы пачнем гуляць за яго нашчадка, першага ў лініі нашчадка. І можа так атрымацца, што мы будзем нашчадак у якога-небудзь зямлі. Яшчэ такая рэч можа быць. Паглядзім, куды наша дынастыя зайдзе. Пачынаем. У мяне ёсць тут гульня за палачана, бо літаральна пачаў не так даўно. Давайте за крывічаў. Мы адразу пачынаем. У нас даволі вялікая тэрыторыя. У нас зараз буду паказваць усё, як працуе. Тут у нас знаходзіцца наша сталіца ў некаторым сэнсе. Вось мы у яе кіруем, такія прыгожыя барадатыя. У нас няма жонкі, у нас няма дзяцей. Мы кіруем зараз двума васаламі і самі пад сабой яшчэ кіруем пад нашым кіраваннем прамым.
знаходзіцца акрамя сталіцы яшчэ 3 гарады: Орша, Віцебск і Лукомль. Яны усе самі па сабе яшчэ могуць, іх тут можа быць больш гарадоў. Як вы бачыце, тут вось напрыклад кружочак, і тут можа быць яшчэ гарадоў, толькі іх не пабудавана. Упс, пачакайце. Усё ў парадку. Нам так, тэрмінова трэба нашадак. Зараз разбярэмся. Вось, нашыя бацькі былі Руслан першы з Менску і Алена. У нас ёсць яшчэ брація і сястрычкі. У асноўным я пакуль бачу сястрычка, паўсястрычка. Так. Вось, гэта адзін чалавек, які будзе... Мы будзем гуляць за гэтага персанажа, калі ён не наш сын, ён наш брат. Але ён наступны нашадак у лініі кіравання. Вось, мы будзем гуляць за яго, калі мы памрэм. Справа ў тым, што ў пэўны момант, ось зараз мы пачнем гульню, і ён можа пачаць вырашаць, што неблаго было бы пазбавіцца ад свайго старшага брата і прыдушыць у сне, там паглядзім яшчэ куды пойдзе. Вось. У нас ёсць невялічкая праблема. Наш галоўны герой не мае яшчэ дастаткова падтрымкі ад сваіх васалаў. Яго легітымнасць даволі нізкая. Ёсць такі рэсурс легітымнасці, які падтрымліваецца, наколькі мяне паважаюць. Мяне паважаюць, але паважаюць недастаткова. Пры такой вялікай велізарнай тэрыторыі трэба быць больш моцным і яскравым лідарам. Нам яшчэ трэба мацавацца. У нашага персанажа ёсць 5, скажем так, стыляў жыцця. Нам выпаў персанаж, гэта дыпламатыя, ваенная, кіраванне, інтрыгі і вучэнне, карацей, увогуле навукам і астатнім. Наш персанаж якраз такі сканцэнтраваны на навучанні. І нам лепей абіраць гэты стыль жыцця. І мы такія абярем яму. Я зараз яго абраў і будзем абіраць яшчэ з 3 падвідаў гэтага тыпа жыцця. Гэта РПГ ва ўсе бакі, людзі. Тут, калі вы думаеце, што зараз мы ў стратэгію будзем гуляць, мы зараз будзем разбірацца з тым, як кіраваць нашай краінай, каб нас не забілі яшчэ. Ёсць 3 варыянта. У кожнага з гэтых стыляў жыцця ёсць свае 3 дрэва, якія мы можам абіраць. Мы можам увогуле мацавацца ва ўсе 3 дрэва, гэта не праблема. Адзінае, што стыль жыцця трэба будзе змяніць, калі мы жадаем змяніць па краху нешта яшчэ дадаць з іншых дрэваў. Вось, скіруемся канкрэтна толькі на тое, у чым мы зараз моцныя, паспрабуем атрымаць самае. Вось у нас ужо есть 2 навыка у цэнтральнай, гэта шкаляр, я яго так і назову, вучоны, студэнт, скажем так. Педагогіка. Тыя, хто пад нашым кіраваннем, а мы можам навучаць дзяцей іншых і сваіх, яны будуць атрымліваць яшчэ дадаткова новыя магчымасці. І хутчэй за ўсё стануць нашымі сябрамі, то бок мы будзем ім блізкім педагогам. Гэта будзе вельмі карысна, калі мы будзем вырошчваць сваіх асабістых сыноў альбо чужых сыноў. Мы зможам карыстацца гэтым для палітычнага ўплыву. Будзем карыстацца. Не забілі да момента, калі ў нас з'явіцца нашадак. Так, разбярэмся. Калі што, я гавару, у нас ёсць ужо той чалавек, хто прыме ўладу, так што нам нечага баяцца, нават калі нас зараз заб'юць. Так, адкрыты розум. Меркаванне іншых культур падвышаецца, прыняцце іншых культур падвышаецца, і ёсць васалы такога тыпа, як мінорныя васалы, якія пайдуць за мной, ну, па тыпу, калі яны знаходзяцца, іх культура альбо рэлігія не вельмі папулярна ў нашай краіне у асноўным, то яны будуць хутчэй прымаць тое, што ім гавораць. Па тыпу, яны будуць больш такія нелаяльныя, але прымаць больш рэчаў. Вось, іх меркаванне падвысіцца. І мы можам вывучыць 2 дадатковых мовы мы можам яшчэ вывучыць гэтым. Гэта ў нас ужо тое, што ёсць. Давайте абярем стыль, як мы будзем праводзіць гэтае жыццё. Фокусіроўка на медыцыне, гэта мы будзем, наш параметр навучання падвысіцца, і наше здароўе падвысіцца. Варыянт якраз такі студэнта, які у нас зараз абраны, але абіраць можна любым. Мы досыць будзем атрымліваць за ўсё увесь стыль жыцця на ўсю гэтыя 3 веткі. Варыянт яшчэ, хуткасць з якой развівацца нашыя гарады будуць 15%.
Гэта нам не вельмі патрэбна, таму што мы зараз у хутчэй плямённым стане. Мы кланавая сістэма ў нас. Кіруюць намі важдзі. Я адзін з важдзей, атрымліваецца. І развіццё тэрыторыі гэта не зусім тое, што важна ў такім выпадку. Вось, але гэта 3 яшчэ плюс 3 к нашаму навучанню. Гэта добра. І тэалогія. Мы будзем атрымліваць яшчэ больш рэсурса як набажнасці і навучанне. Я думаю, абраць першы, медыцына, хоць і менш навучання будзе, але будзе лепей здароўе. Мы больш перажывем. Давайте возьмем яе. Добрае здароўе гэта важна. Трэба аб сабе клапаціцца. Правильно, мы же збіраемся доўга кіраваць. Колькі нам гадоў? Нам 23 гады. Мы не тое, каб... Блин, такая барада шыкоўная, 23 гады. Ну, вы паглядзіце на яго. Ніколі б не сказаў. Каб вы разумелі, вось гэтаму хлопчыку маленькаму, яму 18, у нас розніца 5 гадоў. Хутка пенсія. Так. Абралі сабе стыль жыцця. Мы зараз кіруем трошкі больш, чым можам сабе дазволіць, насамрэч. Нам бы добра было бы адзін з гарадоў даць каму-небудзь. Так, развітыя. Яны ўсе даволі неблага развітыя гарады ў нас, я так гляджу. Орша. А чаму... вось, Віцебск просто ўжо занадта нам ужо. Так, гэта не развіты, Лукомль менш за ўсё развіты. Давайте яго аддадзім каму-небудзь. Каму можна яго аддаць? На жаль, гэта спіс персонажаў, якімі магу гэта аддаць. Гэта літаральна... Мы ж не адні правім нашай краінай. Мы правім цэлым наборам людзей. Вітаю па-азерскі. Мы кіруем не асобна. Мы кіруем цэлым наборам людзей. Зараз мы да іх перайдзем. Я яшчэ пакуль нават з паўзы гульню не зняў. У нас ёсць савет, у якім ёсць свой волх, напрыклад, ён рэлігіознік, у нас клергія, канцлер, той, хто займаецца дыпламатыяй, у нас ёсць стюард, той, хто займаецца кіраваннем увогуле там бухгалтар, карацей, мясцовы у нас, сачыць за тым, каб з землямі ўсё добра было і падаткі збіраць. Ёсць маршал, той, хто будзе займацца ў нас ваеннай справай, і ёсць майстар гэтых самых інтрыг, майстар шпіёнаў. Ён займаецца, я думаю, зразумела чым. Ён нашая тайная паліцыя. Яны ўжо назначаны, нам не трэба нічога рабіць. Мне не вельмі падабаецца досвед нашага стюарда, калі шчыра, усяго 5. Ёсць у нас хто-небудзь, хто жадаў бы заняць яго месца. Варыянты 9, я гляджу вот сюды ў іх параметры, адсартаваныя яны зверху ўніз. І, ў прынцыпе, тое ж самае. Не вельмі тое, каб мы маглі каго-небудзь назначыць акрамя яго. На жаль. Ён яшчэ і мой васал, таму зняць яго не вельмі лепей не здымаць. Гэтай тэрыторыі Смаленскам і вось тут ёсць Гнездова і яшчэ Тарапец. Што? Окей. Ёсць такая у нас тэрыторыя, яна належыць нашаму васалу. Вось ён і ёсць наш канцлер. Нашыя васалы падтрымліваюць кіраванне, а жаніцца не хочаш? Жадаю. Я толькі літаральна запусціў гульню. Гэта я не здымаў з паўзы яшчэ, я толькі запусціў. Я разбіраюся, што ў мяне ёсць, і расказваю па дарозе, што ў нас адбываецца. Вось. Ёсць яшчэ адзін васал, гэта вось гэты хлопец. Хто ў нас? Ён наш стюард. Вось гэты наш стюард, а вось гэты, яны падобныя, яны літаральна як на адзін твар. Толькі з барадой і без. І лідар шпіёнаў наш. Вось. Яшчэ, акрамя гэтага, у нашым увогуле асяроддзі ёсць яшчэ дадатковыя людзі. Напрыклад, у нас прыйшоў госць, Федот. У нас ёсць Градзіслава, Русланаўна, нашая сястра, вось нашыя сястрычкі ідуць, паўсястрычкі, наследнікі, браты, волхвы і розныя. У нас цэлы двор людзей, шмат іх. З імі ўсімі у нас асабістыя адносіны. У нас адносіны асабістыя. Зараз я пакажу, напрыклад, вось Полоцк. Ігар з Полоцка. У него знізу ёсць, паказваецца, як ён да нас адносіцца. То бок яго меркаванне аб нас. Яно плюс 14. У кожнага персонажа паўсюль, дзе бы мы не адчынілі, можна пабачыць лічбачкі. Напрыклад, нас не вельмі любяць у Літве.
Вось таму што у нас вельмі розная культура, у нас розная культуры і у нас розная рэлігія. То бок нам прасцей будзе у нашай у нашай рэлігіі культуры пазнаёміцца, ажаніцца і гэтак далей. Але сяброў трэба завадзіць, нам трэба завесці сябра. Сяброў альянсы заключаюцца не толькі праз паперку, увогуле зараз не працуе, гэта потым яшчэ прыдумаюць. Зараз нам трэба знайсці сабе нейкую неблагі варыянт, на кім бы ажаніцца, каб яшчэ атрымаць сабе сябра у ваенным сэнсе. Наша армія не тое, каб вялікая, нам прыйдзецца яшчэ пашыраць. Давайте гэта адразу зробім, каб зразумець, якая у нас сітуацыя. Так, у нас ёсць кавалерыя, у нас ёсць лёгкая пехота і дружына. Гэта цяжкая пехота. Давайте адразу яе на максімум. У мяне ёсць яшчэ, давайте дружыну ў першую чаргу. Оп. І вось у вас. Добра, будзем набіраць армію. Размясцім яшчэ іх у розных гарадах. У Менску дружыну. Лёгкую пехоту поставім дзе-небудзь у Віцебску. І кавалерыю, няхай яна будзе у нас у Оршы. Падыдзе. Размясцілі нашу армію, дзе яна будзе ў асноўным знаходзіцца. Яна зараз будзе папаўняцца, бо мы зараз падвысілі, вырашылі набраць. Наш галоўны ресурс, які мы трацім, з-за таго, што мы з'яўляемся племенем. То бок, давайте, вам закрывае гэты. Тут амаль усё меню будзе выкарыстоўвацца, таму давайте я бяру, можа, дзесьці ў цэнтры, зараз перанесу спіс лідараў. Давайте-ка яго вось сюды закіну, бо вам не бачна нармальна. Альбо каля персонажа, вось так. Вось, там кнопачкі не вельмі патрэбныя, можна на сам персонажа яшчэ будзе паглядзець. Так, ёсць. Бярэм сабе. Атрымалі сабе армія пакрыху збярэцца. У нас ёсць такія, скажем так, рыцары, альбо чэмпіёны. У нас іх 5 з 8. І вось новы госць Федот, які прыйшоў до нас, і ён якраз такі не вельмі неблагі баец, лепей за ўсіх, які ў нас ёсць. Давайте яго дададзім до нашага урада, калі да двара нашага. Дадалі, за грошыкі, вядома, бясплатна ён працаваць не будзе на нас. Заплацілі. Мы патрацілі ўжо даволі шмат ресурсаў, а будзем яшчэ разбірацца гэтым па дарозе. Нашчадак наш не ажаніўся. Гэта якраз такі той, хто будзе нашым магчыма, ён будзе нашым нашчадкам. Давайте паглядзім, з кім бы саюз так. Не, давайте першую чаргу сабе жонку праглядзім. Так, Сілезія, гэта занадта далёка, мне падаецца. Так, Сілезія дзесьці... вось там, ажно там, не варыянт. Гэта у нас хто? Владимир? Вы не дапамагаеце. Я не вельмі... Адзінае, што мне не падабаецца ў гэтай гульне, гэта незразумела, дзе знайсці. Па тыпу, ждаў бы я... Вось. Владимир. Вось оно, у цэнтры самым. Добра. Краков. Далёка будзе. Рязань таксама далёка. А можна нейкіх сяброў пабліжэй знайсці, не? Тады, хутчэй за ўсё, будзем выбіраць сабе жонку проста па яе прыгажосці. Альянсы мы нейкія добрыя з гэтага не падымем. Вітаю багадумка. Па прыгажосці не толькі прыгажосць гэта адно, але важна, які ў нас яе характар. З-за таго, што мы даверлівыя, зменлівыя і спакойныя, нам лепей знайсці нейкую жонку, з якой мы будзем добра спалучацца, скажем так. Так, польская культура і у нас славянская гэта самая рэлігія агульная. Так, што б сабе такога не вельмі падыходзіць. Я зараз гляджу, чым асабістасці. У кожнага персонажа ёсць 3 асноўных сваіх, скажем так, таланта, сваіх перка, якія адказваюць за то, які ў іх характар. Вітаю, Альянс. Мы такім чынам вырашаем, можам вызначыць, ці падыдзе нам альбо не. Розныя перкі спалучаюцца з сваімі па тыпу персонажы. Некаторым персонажам, напрыклад, калі гэта спакойны персонаж, то ім не будзе падабацца гнеўлівы персонаж. Альбо, па-рознаму бывае. Па адносінах да нас можна сартаваць? Можна.
Але адносіны да нас гэта не важна. Я калі шчыра скажу, гэта не вельмі важна. Адносіны мы можам яшчэ і падвысіць па дарозе. Пазнаёмімся, ажанімся, ўсё будзе добра. Вось. Яшчэ разбярэмся там. Тут галоўнае па характару абраць. Вось, напрыклад, ёсць Віслава, якая прыгожая, у яе ёсць такі трейд. Але, скажем так, нам же трэба род продолжать. Але яна трошки, як это, шай. Дайте-ка слово. Яно мне яшчэ спатрэбіцца сёння. Шай. Сарамлівая. Вось, не вельмі падыходзячая. Ну добра, сарамлівая не вельмі падыходзячая. Тихая. Ну, так. Есть просто тихая. Ну так, тихая хутчэй. Вось. І яшчэ яна, скажем так, ніякага вось гэтага вашага спалучэння, вось гэта нашчадкі, гэта не для яе. Child-free яна, карацей. Таму гэта нам-то патрэбна як бы паляпшаць наш род. У нашым родзе зараз дзяцей няма. Трэба з гэтым нешта рабіць. Я вижу, вось тут ёсць Евпраксія. Яна без нізканароджаная, яна не мае нікога, ну то бок у яе так, што ў яе? Цынічная, мстительная, але справядлівая. Окей, нешта пабойваюся яе. Паглядзім яшчэ, можа, якія варыянты ёсць. Пакуль выглядае вось, Вайслава. Імя непрыгожае. Вайслава, напрыклад. Яна хоць і гневлівая, але яна гатовая чакаць, ну, па тыпу, цярпялівая. Цярпялівая і не баіцца складанай працы. Працавітая. Так, я зараз зачыніў, не трэба вяртаць меню. Неблагі варыянт, я так скажу. Пры ўсіх розных варыянтах, таму што вось ёсць садыстка ўвогуле, эгоістычныя тут усе гніўлівыя, неспакойныя. Для нашага спакойнага персонажа гэта будзе праблема. Мне падаецца, яна яшчэ плюс-мінус куды не шло. Польская культура, але у нас агульная рэлігія, таму плюс-мінус получымся. Давайте яе берем. Так. Усе дзеці народзяцца ў доме крывічэй, то бок усё ў парадку. А мы... Ага. Блин. Ёсць праблема. З-за таго, што яна нізканароджаная, то і нам ужо не вельмі для нашага... Мы даволі вялікі такі ўладальнік, землеўладальнік, і нам трэба нашу легітымнасць падмацоўваць. З ёй мы яе толькі страцім. Нягледзячы на тое, што нам, в прынцыпе, падыходзіць, нам трэба шукаць іншую. Таму абіраем з таго, што ёсць увогуле з атрымаць прэстыжа. Прэстыжныя варыянты. Шукаем. Апаланія, Лусатія, не ведаю, где-то Лютіція, Тураўская, не дзесьці тут недалёка, мне падаецца, так павінна быць адносна, як мінімум. Ну так, на поўдзень. Цудоўна. Ага, толькі одна праблема, там дзецям па 9. У нас будзе розніца, нас ажаняць, але будуць чакаць, пакуль ім яны старыя будуць. Эх, нам дзеці зараз патрэбныя, нам няма часу чакаць. Мне вось падаецца, вось яна падойдзе. Мільяна Властіміравіц, сербская. Ніякай страты у нашай легітымнасці, таму ўжо добра, ўжо лепей. Возьмем яе. Характар яе. Справядлівая, гнеўлівая і шчодрая. Не самы благі варыянт. Яе мужанёк ужо памёр. Калі што, яна ўжо жанілася дагэтуль. Якая у нас увогуле розніца па ўзросце. Так, мы адправілі прапанову. Галоўна, каб не прыбіла, паглядзім. Ёй 42 гады. Паглядзім, як будзе. Так, мы адправілі прапанову, ужо позна, ужо абралі. Калі нават мы значна маладзей за яе, то паглядзім яшчэ, як пойдзе. Вось. Ёй так, ёй 42. Накладна.
Цудоўна, гэта мы вырашылі, нам патрэбны дзеці. Мы можам адразу з кожным персонажам можна ўзаемадзейнічаць. Наўрад ці будуць. Паглядзім яшчэ паглядзім. Нагадваю, у нас яшчэ у нас культура не дазваляе яшчэ наложніц трымаць. Добра. Можна вывучыць яе мову, адносіны у нас так неблагія, тут бы можа падвучыць яе мову было бы няблага. Можна раманс завесці альбо проста саблазніць адразу без ніякага раману. У ідэале раман, таму што гэта будзе больш прадуктыўна, але верагоднасць яго такая сабе. Ёй не падабаецца наш характар і не падабаецца, што мы спакойныя, наш гнеўлівая. Так, на што я разлічваў. Так. Можа я рэальна велічезную памылку зрабіў. Давайте яе саблазнім. Адправілі нашага персонажа займацца гэтым, ён будзе саблазняць, у яго ёсць свае проіскі, якімі ён будзе займацца на працягу пэўнага часу. Прыкладна чакаем, што яго гэта атрымаецца праз 22 месяца, але гэта не гарантавана. Кожны месяц у яго ёсць 55% атрымаць прагрэс па гэтай сваёй актыўнасці, якую бы ён не рабіў. Зараз ён робіць саблазніць яе. 55% верагоднасці, што атрымаецца, яно прасунецца наперад. То бок, гэта можа заняць некаторы час. Так-то патрэбна нам 5 вось гэтых перамог. Час у нас ёсць. Было бы неблага аддаць каму-небудзь. Давайте нашаму брату і канцлеру аддадзім адну зямель. Аддадзім яму Лукомль, бо ён менш за ўсё развіты. Калі ласачка, бярэм Лукомль, бо кіраваць мы ўжо такой велізарнай тэрыторыяй самастойна не можам. Так, аддадзім яму. Атрымай гэты тытул, зараз ён твой. Ён таксама наш канцлер, і ён будзе прымаць увогуле краіну, калі мы памрэм. Хоць яго розніца у нас у 5 гадоў, хутчэй за ўсё мы састаримся адначасова і сталеем адначасова і паглядзім, як атрымаецца ў яго кіраваць. У нас ёсць брат Вышата. А ты дзе ўвогуле? Лукомль. Так, пачакай. Вось, альянс яму можна дамовіцца. Цудоўна. Давайте дамовімся на альянс. Справа ў тым, што кіраванне ў нас спадкаемцам, хутчэй за ўсё будзе брат. Пабачым. Нават калі так і будзе, то у яго ж павінны завесціся дзеці таксама. У яго мы праз яго лінію пойдзем. Усё ў парадку. Нам галоўна, каб наша сям'я стала велізарнай і наша дынастыя правіла, як мага больш. Нам не трэба за гэтым сачыць. Так, я здымаю з паўзы, будзем пакрыху павольненька пакуль вырашаць, што ў нас ёсць. У нас адразу шмат пацей, шмат чаго можна зрабіць. У нас ёсць члены сям'і, якія не... Зараз, што ў нас? Гэта наш брат, дзякуй за тое, што мы прапанавалі яму саюз, альянс, і ён згодны. А гэта наша свадьба. Як яно? Не свадьба. Вяселле. Вось. У нас зараз вяселле з Мільянай. І у нас ёсць варыянты, як правесці гэтае вяселле. Мы альбо збіраем падаткі і заставім сялян плаціць за гэтую справу, альбо сваімі увогуле самі гэтым займемся. У нас два варыянты. У нас ёсць два важных ресурса. Зараз пра ресурсы пойдзем. Ресурсы ёсць грошы, ресурс ёсць прэстыж, ресурс ёсць набажнасць. І рэнаўна гэта па тыпу знакамітасць. Вось. Гэта 4 галоўных ресурса, якія ёсць у нашай агульнай, які мы часцей за ўсё выкарыстоўваем. Ужо калі гаворыць там пра астатнія, там іх даволі шмат і мелкіх, але гэта 4 галоўных. Грошы, я думаю, тлумачыць не патрэбна. Прэстыж выкарыстоўваецца, гэта наш уплыў, наш уплыў нашага героя. Чым вышэй у нас прэстыж, тым больш мы можам рэчаў рабіць. Для гэтага часу вельмі важна мець шмат прэстыжа, бо наша армія збіраецца не за грошы.
Мы літаральна ходзім і упэўніваем людзей, каб яны стаялі за свае дамы, трэніраваліся. Гэта проста пад наш, скажем так, лідарскія магчымасці гэта ўсё знаходзіцца. Таму грошы не так важны, нават будынкі робяцца за нашыя указы, а не за то, што мы трацім шмат грошай. Грошы патрэбны, але іх патрэбна не тое, каб шмат. Таму за прэстыжам мы сачым. Нам прэстыж зараз патрэбны. Давайте возьмем прэстыж на нашае вяселле. Пабойваецца, думаеш? Не, ўсё ў парадку. Чаго ён будзе баяцца з такой-то барадою? Так. У нас зараз ляціць уніз колькасць прэстыжу, але гэта ў асноўным у нас асноўны штраф за тое, што мы пакуль збіраем армію. Мы збіраем, я нагадваю, мы ў пачатку узялі сабе яшчэ дадатковыя юніты. Давайте яшчэ іх пашырым, пакуль у нас ёсць магчымасць, пакуль у нас ёсць прэстыж. З недахопам прэстыжа мы будзем разбірацца пазней. Пакуль пашырым... О, блин, я не той націснуў. Вось, ёсць. З недахопам прэстыжу будзем разбірацца пазней. Калі гэтага будзе недастаткова, захопім каго-небудзь. Разбярэмся. Збярэм армію, ды пойдзем куда-небудзь, па лицу каму-небудзь па твару там надаем, і нам за гэта будзем вельмі прэстыжным кіраўніком. Прыехаў нейкі асабісты госць. Ты не жадаеш стаць маім, як мінімум, маім рыцарам? Неблагі рыцар з яго атрымаецца. І камандзір з яго неблагі 20. Это мне падаецца самы найлепшы. Хто ў мяне зараз? Нейкі маршал Васілій. І хто ў нас? Чэмпіён. І ён мне ніхто літаральна. Таму о, цудоўна, у мяне ёсць чэмпіён, у якога досвед у кіраванні арміі 24. Так, гэта на што? Розуму цела. Чым больш я паглыбляюся, нагадваю, я абраў стыль жыцця сачыць за сабой, за здароўем. Вось. Так, чым больш я паглыбляюся ў мае навучанне, тым больш становіцца вядома, што ёсць сувязь паміж розумам і целам. Калі ты будзеш клапаціцца занадта шмат, ты захварэеш. Розумна гаворыць. І розум ніколі не мацней за тое, у чым ён знаходзіцца. Мне патрэбна займацца сабою, каб зняць сябе клопаты кіравання. Я прачытаў, што хутка рухацца можа быць карысным. Таксама і можа супакоіць нервы. Journaling, гэта... Што гэта? Записывать. Ну, по типу, просто займацца пісьменствам, гэта можа быць таксама карысна. Мы можам абраць альбо стаць атлетычным, ёсць верагоднасць. У нас 3 варыянты. Пайсці на прабежку, займацца запісамі, альбо просто адпачыць цэлы дзень. Што ў нас атлет дасць? На прабежку у нас ёсць верагоднасць, што мы атрымаем сабе атлетычнасць, што цудоўна, мы мацней станем. Здароўе падвысіцца і страты стрэсу будуць. Зніжэнне стрэсу будзе больш хуткім. Рабіць нататкі. Больш ведаў і зніжэнне стрэсу. Давайте пойдзем на прабежку, будзем атлетычнымі, моцнымі і здаровымі. Калі нават гэта не атрымаецца, то ёсць ўсё яшчэ верагоднасць, што мы на 15 гадоў атрымаем сабе гэтыя самыя моцы ваеннай. Баявой. Цудоўна. Нам не пашанцавала, мы не атрымалі атлета сабе перк, але у нас ёсць вось гэтая сіла фізічная. В залежнасці ад таго, які стыль жыцця быў абраны, у якую галіну вы пайшлі развіцця вашага персанажа, будуць розныя падзеі, звязаныя з гэтай галінай. То бок, калі вы пайшлі ў ваенны шлях, то у вас будзе больш падзеі гэтага. Калі вам пашчасціла з персонажам, які з інтрыгамі будзе звязаны, у вас унутры будзе проста рызня. Хтосьці кагосьці падстаўляе, падманвае, хтосьці дзесьці штосьці падслухаў, і вось гэта ўсё. Рознае. Так. Пакуль паскорым час трошкі. Наша легітымнасць трэба падвысіць.
Усё роўна яе не хапае на тое, што ёсць. Самы просты спосаб падвысіць легітымнасць для нас быў бы зараз альбо пачаць паляванне, у нас не хапае трошкі на гэта грошай, альбо закаціць пір. А чаму мне паказвае, што не хапае 3? Мне да халеры не хапае. Сярэдні кошт, там можа і танней, і можа і даражэй. Сэрцы і розумы. Я даведаўся, што моя жонка, собственно Мільяна вельмі блізка да свайго сына Вальміра, крайніца з рамы, не ведаю, не буду спрабаваць гэта дакладна прачытаць. Калі мне атрымаецца наладзіць адносіны з яе сынам, то таксама я атрымаю увагу ад яе. Так. Можна просто даць яму грошай, можна паспытаць яго, чым яму дапамагчы. Гэта таксама падвысці яго адносіны да мяне. Альбо гэта увогуле прапусцім гэтую магчымасць. Грошам, у нас толькі грошай няма, таму давайте прапануем яму, калі можа мы нечым можам яму дапамагчы. Ёсць сістэма, скажем так, зачэпак у кожнага персонажа. Кожны персонаж можа паспрабаваць уплыў нейкі мець, альбо моцны, альбо слабы на іншага персонажа. Напрыклад, зараз з-за таго, што я зраблю для цябе, што паспытаеш. І ён гэта запомніць. Ён можа скарыстацца гэтай магчымасцю, каб заставіць мяне нешта зрабіць, нават калі я не вельмі жадаю. Таму я павінен гэта зрабіць, інакш я атрымаю больш сур'ёзныя штрафы. Вось, я магу таксама такія рэчы атрымліваць на іншых персонажаў і заставляць іх рабіць нам тое, што ім не вельмі падабаецца, як ідэя. Мой сын Вальмір сказаў, як ты яму дапамог, я б жадала дзякаваць табе. Добра, нашыя адносіны пачынаюць прорывацца. Армія амаль сабраная, збольшага. Нам спатрэбіцца некалькі месяцаў на гэта. Мы выйдзем, хутчэй за ўсё, у вельмі дрэнны стан прэстыжу на канцы гэтага. Так, ужо зніжаецца кошт. Нам трэба будзе больш прэстыжу. Хутчэй за ўсё нападзем на кагосьці. І праблема вырашана. А можна яго просто паслаць на вайну? Каго дакладна? Вітаю, Nine Ravens. На Хайлікс 2 адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Так, у нас ёсць 4 персонажы, якія не ажаніліся, і гэта ў асноўным нашыя сёстры. На Хайлікс яшчэ 9500 адпраўляецца. Давайте мужей ўжо шукаць тады для нашых сястрычак. Бересція. Бересція вось там знаходзіцца. Неблагія сябры у нас могуць атрымацца. Яму 18, нашай сястрычцы 23. На жаль, брак заключаецца, мы можам абраць, які будзе брак, матрылінейным альбо не матрылінейным. Хутчэй за ўсё прыняць матрылінейны яны не прымуць. Так, каб жонка была галоўная, таму, здаецца, проста аддаць, можа атрымаем сабе. Нават для яго прэстыжа гэта будзе больш, чым для мяне. Шкада. Адпраўляем сваю сястру жаніцца ў Бересце. І это падпісана, і ў нас ёсць зараз альянс. Мы знайшлі сабе сяброў. Таму, калі нейкая праблема, мы можам прызваць іх на дапамогу сабе. Трэба паглядзець, каб нашыя суседзі не знайшлі сабе вельмі хуценька. І у нас ёсць тут Бабруйск, і ёсць магчымасць яго захапіць. Я неяк паглядваю на яго, і ён выглядае даволі смачненька. Бабруйск і Ярославль. У нас ёсць тут суседы, якія не той, каб дрэнна да нас адносяцца, але армія вялікая сябе не пракорміць, прэстыж яна патрабуе. Падсабраў сабе. Салідную такую, амаль 2000 чалавек. Добра. Давайте аб'явім яму вайну. Вось так вось мы пачалі гульню, так? Жорстка. У Вікторыі 3 я вайны пазбягаў, тут гэта амаль адзіны спосаб, як перажыць гэта. Мы аб'явім вайну яму свяшчэнную, таму мы будзем выкарыстоўваць нашу рэлігію для гэтага. Нашыя войскі значна вышэй, чым яго, і ў яго няма сяброў пакуль.
При нашей армии у 4000 человек, наша 2000 плюс наш союзник, мы можем неблага так раскатаць яго без праблем ніякіх. Ці магу я яго адразу ўсяго закапіць? Закапіць, боже, што я говорю? Захапіць. Мне патрэбна больш прэстыжа. Увогуле ўзровень прэстыжа наступна. Не падабаецца як варыянт, таму хутчэй захопім як ёсць просто. Давайте паглядзім, можа, што дакладна гэтага захапіць. Тут прэстыж у нас будзе. Тут нічога. Давайте Бобруйск. Бобруйск выглядае прыемна. Аб'яўляем вайну. Захопім Бобруйск. Пачалася вайна. Я зараз прыпыню. Мы адразу збіраем войскі. Тут можна нападаць адзін на аднаго нават без аб'яўлення вайны. Зараз вайна для захопа улады ў нейкім месцы. Гэта адна сітуацыя. Але ёсць зусім іншыя варыянты. Напрыклад, вікінгі, якія сюды будуць наведвацца да нас і плаваць тут і ўсё рабіць, яны тут з усёй гэтай тэрыторыі будуць прыходзіць да нас. Яны без праблемаў будуць на нас нападаць, нават не аб'яўляючы войн, таму што яны будуць рабіць рэйды. Ёсць такая штука. Вы паглядзіце, мы паднімаем сваю армію, яна яшчэ пакуль занята зборамі, а ён ужо адразу уходзіць кудысьці. За сваёй. За таго, што мы зараз будзем канкурыраваць за валоданне Бобруйскам, зараз на паузу зноў паставіў, адправіў. За таго, што мы будзем валодаць Бобруйскам, то вельмі важна ў гэтай вайне атрымаць сабе кантроль над гэтай зямлёю. Хто будзе валодаць Бобруйскам, той будзе вырашаць, то хто галоўны тут. Ён хутчэй за ўсё адступае, бо літаральна змагацца яму сэнсу не той. Не, вы паглядзіце, вырашыў вяртацца. Добра, тады і сустрэнемся пад Бобруйскам. Наша армія кіруе адзін з нашых лідараў, камандзір, чэмпіён. Федот наш, ён зараз лідар нашых войск усіх. Мне падаецца, ён... гэта мы яго не паставілі на месца маршала, трэба было бы паставіць, таму што ён найлепшы. Зараз мы ўзялі ў асаду горад, але зараз прыйдзе армія. Прыйшла. Пачалася бойка. Бойка я зараз на паузу паставлю. Яна адбываецца даволі хутка. У нас перавага даволі моцна. Адразу бачым нашу блакітную палоску ў параўнанні, стужачку нашу ў параўнанні з чырвонай. Кожны раз праз некаторы час ад часу у бойкі ёсць 4 фазы. Фаза набліжэння, фаза дальнабойных і бліжніх, атак бліжняга бою і адступлення. На кожнай фазы ёсць, яна па-асобаму раздзяляецца, але што тут галоўнае, тут кідаюцца кубікі. У кожнага маршала, у кіручага арміі, ёсць свае кубікі. У залежнасці ад таго, якія войскі ёсць у якой арміі, розная армія, розны тып арміі перабівае розную. У нас ёсць, напрыклад, конніца. У яго ў арміі ёсць толькі лучнікі. Не пашанцавала яму, таму што конніца лучнікаў разнясе проста ўшчэнт. Так? Я здыму з паузы, таму і наша конніца зараз падсвечана зялёным. Вось, кідаюцца кубікі, гэта дапамагае перавагі, але самае галоўнае, што ўплывае, гэта якасць арміі і яе памеры. Памер, насамрэч, больш за ўсё. Мы паранілі аднаго з персанажаў у яго арміі. Мы нават забілі аднаго з іх персанажаў, Святаслава нейкага, не ўпэўнены, хто гэта такі. Таму што кожны персанаж з'яўляецца персанажам. Гэта літаральна так. І гэта будзе вельмі ўплываць тое, як увогуле будзе потым жыццё-буццё ва ўсім сусвеце развівацца. Адна невялічкая бойка можа прывесці да таго, што ваш галоўны персанаж траўмаваны адправіцца дадому і правядзе у канец свайго жыцця ў ложку і памрэ там. А ў гэты час яго брат, напрыклад, будзе кіраваць усёй дзяржавай. Усё вельмі па-рознаму можа скласціся. Можна прызваць сяброў на бойку, нам гэта не вельмі патрэбна. Трэба жаніць нашых сясцёр і брата яшчэ аднаго таксама жаніць. Яшчэ вырашым. Зараз ідзе асада Бобруйска. Асада Бобруйска таксама ёсць свае механікі. Тут у нас ўсё таблічкі на таблічках. Нават у Вікторыі часткова, я думаю, што прасцей аб'ясніць некаторыя рэчы.
Але тут таксама ідзе раз у некаторы час, раз у 20 дзён адбываецца нейкая падзея, якая можа альбо прасунуць, альбо запаволіць прагрэс асады. У асноўным толькі прасунуць яе, альбо нічога не адбудзецца. Зараз у іх хапае ежы і у іх нармальна ўсё па здароўю, то бок яны могуць трымацца даволі доўга. Прайшло 20 дзён і наступіў у іх адбылося дэзертырства. Гэта трошки прасунула маю асаду. Чым больш у мяне армія і мацней за гарнізон, тым прасцей гэта зрабіць. І можна адправіць войскі на асаду, калі ў нас ёсць асадныя машыны. На жаль, гэтага ў нас пакуль няма. Нагадваю, мы у 867 годзе. Да гэтага яшчэ вельмі далёка. Вельмі далёка. Нейкая хвароба распаўсюджваецца, і гэта будзе паскараць увогуле прагрэс асады. Так. Ага, адносіны. Нашая жонка, зараз у нас з'явілася жонка, і яна таксама з'яўляецца часткай савета. Часткова. Нават калі яна напрамую не ўдзельнічае ў савеце, яна ўсё роўна мае ўплыў. Яна таксама ў яе ёсць свае параметры. Усяго параметраў 5 у кожнага персонажа, ну, як мінімум. Там ёсць 6, 7, там яшчэ дадаткова. Але давайте сканцэнтруемся на асноўных. Яны такія ж дыпламатыя, ваенная справа, кіраванне, інтрыгі і навучанне. У нашай жонка не тое, каб у інтрыгі, у яе 0 па інтрыгам. Нягледзячы, яна не вельмі моцны дыпламат, усяго 8. Але нягледзячы на гэта, яна сваю сям'ю настройвае на то, каб падтрымаць мяне. Да нашчадка, магчыма, па-азерскі мае рацыю, і ніякіх дзяцей мы не пабачым. Пакуль мы тут сядзелі і ваявалі, спрабавалі захапіць Бабруйск, на нас рэйдам напалі. Так, у нас падзея. На нас напалі літоўцы. Літоўцы прыйшлі рэйдам і скралі грошы і трошкі разграбілі зямлю. Таму ёсць невялічкая праблема. Так, гэта падзея з-за таго, што я спрабую саблазніць сваю жа жонку. Трэба ёй нешта падабраць. Угу. Трэба браць, што якую гісторыю альбо песню, каб для яе спелі. Трэба паглядзець на тое, якая яна, і падабраць нешта, што ёй падыдзе. Што-небудзь благачасцівае. Напрыклад, гісторыі з свяшчэннай кнігі. Не вельмі гучыць. Яна не бачна, каб яна была вельмі рэлігіёзнай па ніякіх перках яе. Так. Нешта для навучання. Ёсць нешта для ваеннай справы, не? Мне падаецца вось гэты варыянт. Ёсць кніга нейкая, East of Indus. Нешта вясёлае. Давайте нешта вясёлае. Мне падаецца, яна ў гэта больш. Так, ёй спадабалася. Мы знайшлі агульную, аб чым пагаварыць. Нам будзе прасцей. Так, рэйд пачынаецца. Мы ўсё яшчэ займаемся асадай Бабруйска, а тут каля нас літаральна грабяць наш Мінск. Вы паглядзіце. Чмурылі зусім. Зараз мы... Можа, у нас атрымаецца. Калі у мяне атрымаецца, зараз асада скончыцца. Я захапіў у палон. Што? Ё-маё. Пакуль мы сядзелі, мы адправілі сваю армію у Бабруйск. Нашага лідара, нашага Палімона, не, пачакайце, не Палімона, як нас клічуць, Руслана другога, у палон захапіў Палімон, лідар літоўцаў. То бок яны асаду зараз грабілі зямлю і ў выніку ўзялі мяне ў палон. Вы паглядзіце. Зараз я адпраўляюся на землі літоўцаў, мой галоўны персанаж. І гэтая армія мяне ўносіць. Пачакаем, калі скончыцца асада. І можа я паспею за імі. Давайте для гэтага. У нас ёсць, можна назначыць майстра караванаў. Ёсць у нас камандзір, якой будзе гэтым займацца. Гэта дадасць трошкі хуткасці арміі. Спрабуем дагнаць іх і вычапіць з палону мяне. Халера, з'язджае. Вольны зноў. Мільяна, то бок моя жонка. Блин. Халера, пачакайце-ка, я не паспяваю за гэтымі падзеямі.
Мою жонку? Да ё-моё! Што? Так, глядзім па падзеях. Мы захапілі Святаслава, кузена, перамаглі ў асадзе. Я стаў рэгентам. Маю жонку і Ярослава, брата майго, захапілі ў палон пры асадзе Мінску. Маю жонку вызвалілі, але мы ўжо не жанаты, мы разышліся. Як гэта адбылося? Яна пакінула турму. Ага, ён вызваліў яе з турмы з нагодай таго, каб яна стала яго наложніцай. І моя жонка зараз наложніца у вождя Руслана гэтага. О, выбачце, не Руслана, я зараз іх па імёнам путаю. У Полімона. Вы паглядзіце, карацей, зараз яна яго наложніца. Мы самі вы паглядзіце наш як партрэт выглядае. Мы самі у турме. Ачмурэў, бяжым за ім. Увогуле, давайте яго зловім вось тут, паспрабуем яго армію сустрэць. Мы, можа, яшчэ сябе вызвалім. Халера. Бяжым. Так, нас схапілі ў палон. Гэта туторыял. Давно такога не было. Угу. Можна заплаціць грошы, каб вяртаць сябе назад. Каб нашы... А хто ў нас рэгент увогуле? Хто зараз сядзіць у кіраўніцтве? Наш рэгент — гэта вось наш брат, які павінен быць нашым нашчадкам. Угу. Які атрымае ўсё. То бок, калі нас зараз раптоўна так адбудзецца, што так, вызваліць сябе не атрымаецца, ён не прыме, за 53 грошыка не. Гэтых грошай у нас няма. І нават калі мы нейкі ўплыў на нас ён атрымае, ён таксама не згодны. Халера. Так, Бабруйск мы зараз сабе атрымаем ужо, раз такая справа, мімо праходзім. Атрымалі Бабруйск сабе, захапілі іх тэрыторыю, перабілі іх армію. Ідзем за сабой. Мне падаецца, мы не настолькі падвысілі з нашай жонкай адносіны, каб яна настолькі спрабавала вызваліцца ад яго. Зараз, адзінае, што мне пашанцавала, ён пакуль рэйдамі сваімі займаецца, я магу яго нагнаць. Вось, нападзенне на яго. Зараз мы прыйдзем, яшчэ дапаможам. Накідаем ім. Мне ж вяртаюць яго, альбо мне адразу... Што адбылося? Літаральна, каб вы ведалі, у мяне звычайна так шмат падзей не адбываецца. Тут я літаральна, колькі мы у нас нават год толькі прайшоў. Літаральна год гульні. Гульня, нагадываю, 4-5 гадоў ідзе. 4-5 стагоддзяў. Так, адразу некалькі рэчаў. Давайте прабяжымся. Лукомль. Памятаеце наш брат, які быў рэгентам? Дык вось, рэгентам ён ужо не з'яўляецца, таму што ў гэтай бойцы ён адправіўся на вайну, і вось у гэтай бойцы, зараз, якая адбылася з літоўцамі, мой брат памёр. І зараз нашчадка у нас няма. Рэгентам стала нашая сястра. Мне падаецца, гэта будзе вельмі хуткая гульня. Вось. Наш брат памёр, ён кіраваў Лукомлем. І я планаваў даць яму яшчэ пад кантроль Бабруйск, таму што занадта шмат мне патрэбна васалы, якія будуць кіраваць маёй тэрыторыяй. Я не магу адзін гэта ўсё рабіць. Girls Power працуе. У нас законаў няма на іх. Нам патрэбна, каб у нас усё працавала, каб жанчыны атрымалі сабе права валодання зямлёй. Некаторыя краіны гэта маюць па тыпу, то бок без розніцы. Мне падаецца, вікінгі маюць. Я не ўпэўнены дакладна, не памятаю. Вось, карацей, ёсць такая магчымасць. Тут тыпы наследавання, іх там нешта 8 варыянтаў.
Яны могуць быць як уключаць жанчын, так і выключаць жанчын. То бок гэта толькі 8 тыпаў наследавання. Неважна, ці ёсць ці мужчына, ці гэта ці жанчына. То яны вельмі глыбока тут падышлі. Дык вось, мне падаецца ў сітуацыі, калі у нас няма рэальна прыемніка ніякага. Сестра і рэгент. Мой брат у турме, гэты брат мёртвы, а другі брат у турме, паўбрат нават, і ён не лічыцца часткай маёй дынастыі, наколькі я разумею, так? Давайте-ка паглядзім нашае дрэва. Блин, як оно было? Дрэва. Вось оно. Наша дынастыя, вось, поўнасцю адчынім. Вось мы ў турме, у нашага вось, лідар нашай дынастыі быў Ярамір, у яго было 2 сына. А якім чынам Руслан тут прывязаны ўвогуле? Я не разумею, якога хера. Ён аддаў, я так разумею, кіраванне Менскам свайму сябру, можа, Руслану першаму. І мы ўжо, як нашчадак Руслана, атрымалі сабе гэтую зямлю. У нас было 2 брата яшчэ. Адзін з іх памёр, а другі зараз у турме. Мы можам хоць яго выкупіць? Давайте хоць яго выкупім. Паглядзім, можа, хоць яго атрымаем сабе. Так, яго вярталі. Добра. Наш рэгент зараз, гэта наша сястра, яна займаецца тым, што вось, вызвалілі брата, ён стане наступным нашчадкам, калі мы памрэм. Вось. Яна зараз з'яўляецца рэгентам, не тое, каб зусім легітымным. Ну як, яна легітымна, дастаткова, каб людзі яе слухалі. Зараз яна займаецца зборам армій. Пакуль нас няма, і мы не можам кіраваць, яна можа пачаць спрабаваць захапіць уладу і пакрыху выстаўляць свае правілы, і ў выніку можа так атрымацца, што калі мы прыедзем да хаты пасля ўсіх нашых там паходаў, праблем, мы прыедзем, а яна такая: не аддаю табе твою зямлю, я сама тут буду кіраваць. Таму трэба за гэтым сачыць. Давайте паставім нашага брата у якасці рэгента, ён будзе тады больш легальны. А я магу увогуле назначыць яго? Добра, не магу. Цудоўна. Давайте хоць для яго жонку знойдзем, хоць гэта карысна, якую справу зробім. Так, ён у нас хто? Так. Ага, яшчэ адзін праблемны наш. Магчыма, гэта будзе гульня вельмі кароткая. Такое магчыма здарыцца. Давайте возьмем кагосьці блізкага па культуры. Тут літаральна чалавек, які вельмі падобны на яго. Мне падаецца, толькі дзяцей мы не пабачым. Баліслава. Гэта не будзе падзеннем яго легітымнасці? О, не, яна занадта нізкародная для яго. Ну давайте вось гэтую. Зноў жа, яны нешта не жадаюць мяне прымаць нідзе. Толькі ёй 20, яму 17. Окей, ну хоць штосьці. А чаму такое падзенне? Можа, трэба пашукаць яшчэ варыянт? Мы зараз ужо, я ў прынцыпе лічу, што мне трэба рыхтавацца, што я буду зараз за яго гуляцца. Давайте возьмем яму і жонку, якая плюс-мінус яшчэ... Альянс нам не вельмі важны, давайте прэстыж, нешта гэткае. 4 годзіка. 43 годзіка, 10 годзікаў. Што ж вы так скочыце, да? 0, 8. Літаральна, хаця б вось 16 годзікаў. Блин. Не, там такое сабе. Вар'етка яшчэ. Там літаральна так і напісана вар'етка. Блин, ну і атрымліваецца, гэта... Нешта ў мяне з жонкамі зладзілася. Яму гадоў, яму 20. 17, вы бачыце. Тут такая справа. Яму 17, а тут варыянты. Вось 10, яшчэ не блага. Насамрэч, давайте вось на гэта. Ну, падпішемся. Гэта брак, які яшчэ па тыпу не заключаны, ён такі, як гэта, памолвка, так? Вось, падрасце, мне падаецца нармальна. У яе там трэйты яшчэ выглядаюць няблага, так што яшчэ нармальна. Падыдзе. Адправілі туды.
Можна паспрабаваць збегчы з турмы. Рашэнне наше. Давайте, у нас усё ў менюшках, усё ў менюшках. А мы зараз знаходзімся ў турме. Мы не можам прымаць ніякіх рашэнняў. Ёсць толькі адно збегчы з турмы. Мы пакідаем турму. Лідар гэты літовец будзе незадаволены. Магчыма. Залежыць ад нашых магчымасцяў, ад рэйтаў, ад нашай сілы. І вось гэта ўсё. Мы не тое, каб такія крутыя, каб маглі проста ўзяць і збегчы. Блин. Абяцанне, дзякуй вялікі. Як бы так... Мы ўсё яшчэ там, у турме. У прынцыпе, давайте, можа, нашу армію накіруем дадому. Мы зараз перамаглі гэтую самую... Вось у нас альянс подпісаўся за таго, што мы дамовіліся там. Давайте адправім нашу армію ў рэжым рэйда і вызвалім сябе. Я адправляю сваю армію на сваю тэрыторыю. Зараз яна тут, оп, прыйшла. І яе можна... Адзінокія дні. Нас аддзялілі ад усіх і нам вельмі складана гэтым без камфорту, без нічога. Увогуле няма з кім паразмаўляць. Гэта падвышае стрэс нашага персонажа. Галоўна, каб ён не зварацеў гэтай турме. Так, наша армія. Як цябе пераключыць у рэжым рэйда? Вось, рэжым рэйда. Адпраўляемся рэйдам сюды. Без абвяшчэння вайны, без нічога, проста ідзем. Моя сестра, пакуль я там сяджу, пакрыху перагортвае у свой бок кіравання. Як вы бачыце, у яе ёсць прагрэс. Чым больш яна, больш узроўня яна набывае, тым складаней будзе яе змясціць адтуль, таму што яна захопіць уладу літаральна. Наш канцлер, гэта быў наш брат. На яго месца трэба паставіць кагосьці яшчэ. Хто ў нас разбіраецца у дыпламатыі? Ах, які кашмар. Найлепшы ў нас, хто з нас можа, гэта наш чэмпіён. Давайте-ка... Блин. Так, трэба разабрацца з спадчынай. Адразу аддаем Лукомль і Бабруйск нашаму брату, які, магчыма, будзе ён наступны ў чарзе на лідарства. Так. Раз. І... я... Дзе? Можна яму яшчэ раз аддаць? У сэнсе нельга. Вось, у яго ёсць. Ён будзе вельмі моцны. Ён можа быць праблемай з-за гэтага. Потым. Мы потым, можа, ціхенька яго прырэжам. Паглядзім яшчэ. Назначым яго канцлерам, таму што добрых канцлераў у нас все роўна няма. Ніякіх. Няхай гэта будзе вось ён. Яму ўсё роўна трэба нам нейкі васал быў патрэбны. Няхай ён і будзе. Наша армія зараз накіроўваецца у... куды? У Кернаве. Добра. Каб вяртаць нас дадому. Ідзе бойка. У нас значна перавага, таму што нас больш і у нас больш варыяцый рознай арміі. Ёсць. І мы даганяем яшчэ трошкі іх армію. І... што? Пайшла асада. Ідзе асада да гэтага горада, так? Я спадзяюся, ідзе асада горада? Не? Ё-маё. Гэта недастаткова? Я думаў, што я тут зараз прыйду. Можа, калі б я грабіў горад, то тады бы атрымалася. Чаму я яго не граблю? Мы же ў рэйдзе. У рэйдзе, не? Хлопцы, вы што стаіце? Ну, грабце хоць гэтую тады тэрыторыю. Нікога хера. Стаяць такія прыгожыя. Паспрабаваць збегчы? Нешта, мне падаецца, не атрымаецца у нас, ні халера. Чаму вы не займаецеся рэйдам? Я не разумею, што проста стаяць і ўсё. Гэта ж не аграбленая тэрыторыя. Ну добра. Блин. Армія, калі ласка, ідзі сюды. Мы распусцім. Я яе распусціць не магу. Што за халера? Я ні халера не разумею. Калі ласка, распусціць. Ось, дзякуй. Зараз
Об'явіць вайну, мы ў турме. Ты ё-маё, а што рабіць? Армія падняць усіх як рэйдераў. Нешта, мне падаецца, не так ідзе. Павінна працаваць. Паднялі армію як рэйдераў, ідзем зноў. Рэйдеры — гэта армія, якая займаецца тым, што проста грабіць тэрыторыі, на якіх знаходзяцца. То бок мы можам адправіць, каб яна сабрала грошы і славу, прэстыж з гэтай тэрыторыі. А вось, даволі карысны рэжым. У асабістасці зараз усе арміі амаль можна, якія паназіраць, якія ходзяць навокал нас і там ваююць паміж сабой, гэта літаральна рэйдеры. Яны не збіраюцца захапіць гэтую тэрыторыю, яны збіраюцца яе абабраць. І прынесці гэтыя грошы сабе дадому. Напрыклад, у нас абакралі ўжо 4 тэрыторыі. Халера. Віцебск, Лукомль і Мінск. І яшчэ вось тут Трапец. Калі зараз яны не пачнуць грабіць, рэйдзіць, то я не ведаю. Я-то не магу сябе тады вызваліць. Можа, яны не рэйдзяць спецыяльна з-за таго, што... Ну, давайте паспрабуем да суседа прыйсці. Да Тракая. Без святла. Ён закінуў мяне ў падзямелле. Я буду гніць там... Я так і згнію тут, магчыма. Так. Я буду атрымліваць стрэс да небяспечных узроўняў. Магу я заплаціць? Заплаціць мне трэба ж значна больш грошай, якія я невядома дзе вазьму. Глядзіце, я так разумею, што гэта такім чынам бароніць яго ад нападзення. Па тыпу, мае людзі не стануць браць яго гарады, ну, спрабаваць захапіць, таму што тады яны могуць забіць мяне. Пабеглі. Я тут паспрабаваў разграбіць тэрыторыю і прыйшоў хазяін, у якога армія больш за маю. Не, сыходзь. Ты што так доўга ідзеш? Халера. Не сыйду. Ну, зараз паглядзім, як гэтая бойка пройдзе. Чай за ўсё не ў мой бок. Не ў мой бок. Толькі не гаварыце, каб што там брата зараз заб'юць у гэтай бойцы. Не. Жонку скралі, нас скралі. Мы літаральна ў гэты момант байбрусак бралі. Ё-маё. Так. Бойка атрымалася балючая, але нічога... Так, то, што мы ў рэйдзе сабралі, то яны адабралі назад. 15 грошай і 8 прэстыжу. Але нічога такіх моцных нейкіх пашкоджанняў у нас ніхто не памёр з галоўна. Кляты Бабруйск. Вось так і пойдзеш у Бабруйск і ўсё. І знікнеш. Вы з Бабруйскам не шуціце, вось што пачынаецца. Наш моцны васал чакае... Ну, Лукомль, так. Я ж табе даў... У тебе ж ёсць пазіцыя. Я не разумею. Русланович? Пачакайце-ка. А чаму ты тут васал? Якая цікавая рэч. Я аддаў свайму брату зямлю. Давайте тады яго маршалам назначым, раз такая справа. Не самы ідэальны маршал, альбо я прамахнуўся па клавішы, альбо мой брат аддаў гэтую зямлю іншаму брату. Яшчэ аднаму? Пачакайце-ка, адкуль у нас яшчэ адзін брат? Вялікая сямейка, не разбярэшся тут. Так, то у нас? Ты, лідар. Так, а дзе мае усе нашчадкі? Вось тут. Глядзім. Так, літаральна у нас падрос брат. І яму аддаў ён зямлю, хутчэй за ўсё перадаў. Так, у нас ёсць яшчэ брат. Ну, добра. Братоў хапае хоць. Наша армія адступаюць пасля таго, як яе пабілі, яна вяртаецца на сваю тэрыторыю. Мы хоць і абрабавалі Тракай, але грошы ўсе, якія мы там зарабілі і прэстыж, у нас адабралі. Таму сэнсу ў гэтым рэйдзе не было. Але мы праверылі, мы не можам напасць канкрэтна на Літву.
Таму што хутчэй за ўсё гэта небяспечна. Ну па тыпу, каб нас не забілі. Окей, вельмі цікава. Ну з такой хуткасцю у нас дакладна сынавей не будзе. Вызваліць сябе у нас грошай не хопіць. Нават і блізка. Ён не згодны ні на што, ні на грошы, ні нават на нейкія яшчэ нашыя пагаджэнні. Гэта будзе велізарная тэрыторыя без аніякага кіравання. Во пайшло. Во рызня. Пнеўманію мы атрымалі ў турме. Цудоўненька так. Калі ласка, паклічце лекара. Які там лекары, калі мы паміраем, мы на краю смерці. Пнеўманія нас літаральна забівае. Колькі мы пракіравалі? 2 гады. 2,5, калі дакладна. Я ніколі так хутка персонаж не трапляў у смерць. Ну, зараз затое. У нас не будзе сумна, у нас не сумна атрымліваецца. Так, у нас лекар. Нам прапануюць зараз узяць лекара, гэта скрипт гульні. Справа якая? У нас ёсць яшчэ шмат ралей пры нашым двары. Я вам не расказваў, але хутенька скарыстаўся адной з іх, я абраў сабе лідара каравана. Мы можам наняць сабе лекара, які будзе з гэтым займацца і сачыць за здароўем нашай дынастыі. Справа ў тым, што чым неважна, якога мы сабе возьмем зараз, гэта нам нічым не дапаможа. Наш герой усё роўна памрэ. Правильно? Таму спяшацца, скажам, што не будзем на іх глядзець нават, таму што грошай мне не хопіць ні на таго, ні на другога. А ўжо браты будуць разбірацца, ці патрэбна ім лекар ці не. Давайте паспрабуем збегчы. Вось проста галаданне на 5 гадоў. Так, калі вартаўнік заглядзеўся на нешта, я адразу пацягнуўся да ключэй на яго поясе. Але яго жорсткая рука спыніла мяне на паўдарогі. О, не, ты адсюль не збяжыш, мой вялікі вождь. Ён глядзіць на нас і потом пачынае смяяцца. Ты лічыў, што сітуацыя ў цябе ўжо дрэнная, ты яшчэ пачакай. І карацей нас будуць гніць далей у гэтай турме, мы з голоду там памрэм. Ну, з пнеўманіяй і з гэтым усім, мне падаецца, без шансаў ужо. Каго атруціць дакладна? Таго Палімона, які нас захапіў і нашу жонку забраў сабе ў наложніцы? Мы Палімона ўсё, мне кроўная месць будзе. Я зараз буду рабіць усё, каб Палімона скінуць за братоў. Яго можна, так. Справа ў тым, што у нашым увогуле, вось, усё, канец. Мы памёрлі, это не канец гульні. Зараз усё толькі пачынаецца. Мы памёрлі ў палоне, у Палімона, у лідара Літвы зараз, і нам перадаецца кіраванне за нашага паўбрата. Я не ўпэўнены, паўбрат гэта лічыцца па тыпу сводны. Гэта наш сводны брат. Мы памёрлі ва ўзросце ў 26 гадоў, каб вы разумелі. Мы прагулялі ўсяго 3 гады, атрымліваецца. Ну, там пачатак 3-го году толькі пайшоў ён. Так. Не вельмі адзначыўся наш кіраўнік. Наступны перадаецца. Роль Руслан III. Русланович. Вось гэты малады чалавек, 18 гадоў. Ён усё яшчэ пад рэгенствам, я так разумею, то бок старшая сястрычка ўсё яшчэ кіруе краінай. Пакуль чакае прыбыцця нашага ўжо памёрлага своднага брата. У яго яшчэ паглядзім, хто у нас будзе па стылю жыцця. Пачынаем за яго. Спыняю час.
Глядзім. Бішап нам не давярае. Мы пад кіраўніцтвам. Ага, ён ваенны. У яго стыль жыцця ваенны. Добра. Навыкаў аніякіх няма. Мы можам абраць, фокусироваться на стратэгіі, на аўтарытэце і кіраванне, альбо на рыцарстве, тыпу быць просто крутым ваяром. Давайте паглядзім, якой з яго ваяр. Ваяр пакуль што з яго аніякі. Ён не той, каб круты. Ён у нас даволі стрыманы і як гэта? Чейст. Давайте-ка, каб я не прыдумываў слова за гэта. Цнатлівы. Вось. Такая штука. І ён, я так разумею, можа трошки рэлігійны. А жэнім, мне падаецца, я жонку яму ўжо знайшоў. Дайце пагляджу. Так, памятаеце, я аднаго з сваіх братоў пасватаў з дзяўчынкай, якая маладзей за яго. На 7 гадоў іх розніца. Яна яшчэ не дарослая, але ўжо у іх па тыпу ёсць брак будзе заключаны трошки пазней. Гэта ён. Так, гэта ён. А тут такая Санта-Барбара, каб зда. Вось. Гэта будзе ён. Нам трэба браць стыль яго жыцця. Давайте возьмем рыцара, бо рыцар больш прывабны. І, я так мне падаецца, верагоднасць дзяцей будзе вышэй. Рамансы лягчэй рабіць, рыцары становяцца мацней, больш людзей, так, верагоднасць таго, што прымуць ажэняцца альбо на нас, альбо на нашай сям'і. Гэта ўплывае, мы бафы даем усім усёй нашай сям'і. Так, меркаванне нашай жонкі падвышаецца і лягчэй кантраляваць, карацей. Ну, то бок, можна быць такім рыцарам. Якой не падрос, гэтаму лбу 17 гадоў, там 18. Ён ужо ўсё, давай ідзі, сям'ю рабі. Давайте рыцара з яго зробім. Будзе канцэнтравацца на гэтым. Далей, у нас атрымліваецца, ён кіраваў бабруйскам, якраз такі. Справа ў тым, што у нас зноў жа, у нас не хапае, нам патрэбна кагосьці назначыць, каб ён кіраваў зямлёю. У нас ёсць самая неразвітую, давайте паглядзім, каго аддаць. Гэта ўжо развітыя плюс-мінус. Зараз ён яшчэ і армію будзе збіраць, невядома колькі. Давайте пакінем гэта пад яго кіраваннем. Я пакуль нікога ставіць на гэта месца не буду, на васала. Няхай будзе так. Нагадваю, у нас ёсць зараз сітуацыя змянілася, пункт гледжання. Ну, не шмат. Мы ўсё ж такі браты былі. Там не дзеці, не бацькі, то бок мы розныя нашчадкі. У выніку атрымліваецца, Лукомлем кіруе наш брат, які жадае быць часткай савету. Нам трэба з саветам зараз разабрацца, не спяшаемся, пакуль разбіраемся, якая сітуацыя зараз з нашага пункту гледжання. Астатнія васалы засталіся на сваіх месцах. Яны як кіравалі сваю зямлёю, так і кіруюць. Справа ў тым, што яны не вельмі будуць намі задаволены, бо мы ж малы шкет, якому яны нічога не абавязаны. Таму зламаць іх лепей не трэба. Наш савет выглядае зараз так, ён літаральна пусты. Нам трэба назначыць усе пазіцыі, тым больш у нас ёсць тры васала, якія жадалі бы заседаць у гэтым савеце. Давайте ў першую чаргу назначым нашага. Хто у нас там маршала? Ці добра ўсё? У нас ёсць вельмі відавочны варыянт на маршала сярод трох. У першую чаргу глядзім гэтых трох. Ёсць моцны хлопец, які будзе добра пойдзе ў інтрыгі. Ёсць, але ён і таксама неблагі быць сцюардам. Давайте так. Наш старэйшы брат, ён будзе маршалам кіраваць арміяй. Ты ідзеш сюды. Сцюардам будзе вось гэты наш васал. У яго 9, трошки больш. І нашым лідарам над шпіёнамі будзе апошні наш васал. Мы занялі нашых васалаў. Яны мне, вось гэты асобна лідары шпіёнаў, ён мне не вельмі давярае, і гэта вялікая праблема. Вельмі складана кіраваць краінай, калі твой майстар шпіёнаў, той чалавек, які ўвогуле глядзіць на твой трон і лічыць, што трэба бы яго заняць.
Таму нам трэба з ім пасябраваць. Адносіны -7. Гэта не вельмі добра. Трэба іх падвышаць. Сітуацыя зменіцца сама па сабе просто праз некаторы час, бо мы зноў жа мы малы шкет, якому ніхто не давярае. Мы ўсё яшчэ толькі пачалі нашае кіраўніцтва. У нас ёсць Владзімир, які можа засесці на пазіцыю канцлера, і я яго пакінуў. Ён не знаходзіцца аніякім там васалам альбо нешта гэткае. Васалаў у нас колькасць абмежавана. Ёсць. Здымаем з паўзы, будзем сачыць, як пойдзе сітуацыя. Нізкі кантроль у Бабруйску. Наш волх нам яму нездаволены намі, хутчэй за ўсё з-за таго, што мы толькі пачалі кіраваць. І наша рэгенства можна спыніць. Давайте-ка звольнім нашага рэгента ад яе працы, хопіць ёю кіраваць. Яна атрымала прэстыжа за ўвесь час свайго кіраўніцтва, людзі былі даволі задаволены ёю, яна атрымала больш перавагі сваёй. Нагадваю, памятаеце, я гаварыў пра 4 галоўных рэсурса? Усе персанажы маюць іх. Усе, кожныя мелкія, самы мелкі, нават бомж на вуліцы мае гэтыя рэсурсы. Каб вы разумелі. І гэта ўся гульня населена. Вы паглядзіце, уся гэтая мапа паўна персанажаў сваімі адносінамі. Мы сядзім у сваіх невялічкіх там па тып трох важдзей, а ўявіце сабе, якая жэсць адбываецца, напрыклад, у Італіі. Там увогуле адзін на адным сядзіць, адзін другога рэжа, так што увогуле вось такія прыкалдасы могуць адбывацца. Здымаю з паўзы. У нас зноў жа не хапае прэстыжу. Вельмі не хапае. У нас усё вельмі дрэнна з прэстыжам. Але сачыць за ім няма часу. Магчыма, ўсё ж такі прыйдзецца назначыць нейкага васала, які будзе займацца, возьме кантроль альбо над Віцебскам, альбо над Бабруйскам. Я думаю, Бабруйска аддаць. Армія сабралася, і прэстыж пайшоў у плюс. Так, армія амаль зараз яшчэ гэта самае рэгулярная армія збіраецца. Нерэгулярная, як яна, Левіс. Левіс. Зборныя сілы, карацей. Можна ажаніць сваю сястрычку, якой 23, якая старшэй за нас увогуле. Варыянты. Гродна. Лідар таксама 23, падаецца садыст, гнеўны і ўвогуле рэлігійны. Да ну нахер, я за яго сястрычку аддаваць не буду. Ёсць жадны нейкі. Але дзе ён там, невядома дзе. Нейкі азіят. Не, я не ожидал тебе поставить. Что яшчэ у нас ёсць? Переславль. Это дзе? Ага, яшчэ глыбей на тэрыторыі хазараў. Ну, добра. Вестуланія. Ты дзе? У гэтым баку? Добра. Я зараз спрабую просто сарыентавацца, што дзе. Нейкія ўвогуле хреновыя там пазіцыі. Мне сяброў пабліжэй. Ну, мне падаецца, вось гэты варыянт самы неблагі. Спакойны, параноік і рэлігійны. Ну, куды... Каб яшчэ... Ну, не самы благі варыянт, я скажу. Давайте сястрычку туды аддадзем. Трошечки на ўсход. Ён не раўнівы, не-не-не. Ён спакойны і параноік. І ён рэлігійны. Па тыпу, ну, просто сачыць... Вельмі сачыць за рэлігіяй сваёй. Духоўнасцю. Матрылінейны не прымаецца ў іх. Ну, давайте. Няхай. Наша жонка яшчэ будзе 5-7 гадоў расці. Нічога мы з гэтым рабіць не будзем. Пакуль. Будем глядзець. Нам трэба пражыць. Нам зараз галоўнае, каб галоўныя персонажа не забівалі. У нас застаўся толькі яшчэ адзін брат. Сястру не шкада? Шкада? Дык я аддаў за найлепшы варыянт, які быў. І гэта па тыпу быў вельмі неблагі варыянт. Астатнія горш. Там іншыя культуры вельмі далёка жывуць і альбо з характарам нешта нейкая жэсць.
Так, новы волх. Ты хто такі ўвогуле? Мой чэмпіён. Окей, добра. Заставайся. Я могу нанять сабе яшчэ каго-небудзь з арміі? А, чэмпіёна у меня ўжо поўны спіс. Ну добра, няхай армія збіраецца пакуль. Яшчэ одна сястрычка. Пачакайце-ка, гэта ж я наш. Я з паузу просто забыўся зняць. Вось, напрыклад, варыянт там быў садыст, напрыклад. Гнеўны садыст, рэлігійны садыст. Вось такі варыянт. Ачмурэць, так? Гэты невядома дзе жыве. Гэты варыянт неблагі насамрэч, хоць і это самае эгоістычны, але ён зноў ж жыве невядома дзе і таксама далёкая хазарская культура да яго. Ён стары. Не, аддаў я за нармальнага яшчэ. Блин, дзе? Ой, давайте зараз я паглядзім. Я аддаў яе за 24гадовага, яна 23. Нармальны ёй усё хлопец вось. Нармальны. Параноік трошки, але хто ж сярод іх не будзе параноікам? У мяне тут аднаго літаральна лідера скралі толькі што. Так. Бойнікі навокал адбываюцца, але мы ціхенька сядзім сабе. Развіваем свой Мінск, Бабруйск, Смаленск. І Оршу. І яшчэ некалькі гарадоў. Увогуле, калі паглядзець, вы паглядзіце на памер наш. Мы насамрэч даволі сур'ёзная моц. Я не гавару пра Хазарыю. Хазары там свае прыкалдасы. Вось, але глобальна для нашага рэгіёну мы даволі вялікія. Можа быць. Ён не прымяе. Я магу прапанаваць яму быць нашым васалам. Ён дрэнных адносін з намі. Але, калі мы іх падвысім, давайце-ка мы зробім невялічкую рэч. З кім мы зараз? З Дабраславай адносіны падвышаем. А ты хто такая? Чаму ты падвышаеш адносіны з ёй? Яна же ніхто нам. Цікава, я, можа, выпадкова націснуў. У нас есть жанчына Дабраслава. У нашым мудрая жанчына. Цікава. Чамусьці у яго ёсць адносіна, па тыпу яго ёсць ідзея, інтрыга, каб падняць адносіны з ёй. На жаль, не, давай ты сканцэнтруешся, у нас ёсць более важнае. Давай з гэтым вось хлопцам адносіны падвышай. Вось. Ён будзе зараз падвышаць з імі адносіны, і можа Полацк мы зможам прыяднаць без вайны. Просто прапануем яму далучыцца да нас. Электрычку пусціць у Оршу? Блин, вы паглядзіце. Электрычку ў Оршу. Неблага было б у 870 годзе. Так. Мой брат, нашадак будзе нашым. Мы можам прапанаваць яму, каб ён навучыў нас ваенным справам. У яго ёсць перк, якім ён можа падзяліцца. Ёсць верагоднасць, што мы 80%, што мы атрымаем гэты перк. Ён атрымае за гэта прэстыж, мы страцім грошы. Прэстыжу у нас так няма, і мы не страчваем яго, мы патрацім толькі грошы на гэта. Давайте паспрабуем. Можа, ваенным справам навучымся. Давай. Ну, які результат? Мой знаёмы Баліслава памёрла. А кім яна была? Просто знаёмая, так? Цікава, дзе яна была. Гэта дало стрэсу нашаму персонажу. Пачакайце-ка, гэта моя знаёмая. Гэта Баліслава, якую мы ўзялі ў турму. Я не заўважыў, у мяне ў турме быў чалавек, якога я не вызваліў, і яна памёрла просто там. Упс. Не дасачыў. Давайте потым зараз з гэтым разбярэмся. Прызываюць на вайну нас зараз. Разбярэмся з гэтым, паглядзім, што ў нас у турме ўвогуле сядзець. Што там-то адбываецца. Тут заўсім тут столькі адбываецца, што заўсім не прасачыш. Натарэнна проста забыліся, што чалавека ўзялі палон. Так, адбываецца вайна. Дзе яна? Паланія. Вось у гэтым баку. У цэнтры невядома дзе. О, блин. Я адмовіўся? Не, вось. Нормально. Паланія, вось тут, нашыя сябры. Яны зараз адпраўляюцца
Яны спрабуюць захапіць краіна альбо краіна, я не ўпэўнены. Ну, Chiefdom of Краіна. Гэта ў нас Гданьск, вось, напрыклад. Гэта дзесьці ў Польшчы мы зараз знаходзімся. Слупск, Гданьск. Ну, вось гэта ўсё. Мы можам туды пайсці і дапамагчы ім праз усе гэтыя землі і там нешта вырашыць. Нагадую, пашпартнага кантролю не прыдумаюць яшчэ 1000 год. Мы можам усёй арміі проста пратопаць туды. Нам ніхто перашкаджаць не будзе. Так, ну давайте далучымся. Адмовіцца мы не вельмі можам сабе дазволіць, бо нам трэба прэстыж свой атрымліваць. Збіраем арміі. Спадзяюся, нас не скрадуць, як у папярэдні раз. Ты ж, блин, не ўпэўнены, ты там палоне... Гэты, як ім, палемон, ты сядзіш і чакаеш, калі б мяне скрасці толькі. Паскуда такая. Ідзем туды, наша армія пойдзе і дапаможа. Лагістычны брат. Вось. Ён вельмі дапамагаў нам, спрабаваў дапамагчы нам, але ў яго так і не атрымалася навучыць нас лагістыцы. Шкада. У нас ёсць майстар караванаў, давайте паглядзім. У турме ў нас нікога няма, то бок тая жанчына была адзіная, хто быў. Упс. Нам бы яшчэ лекара завесці. Давайте заведзем лекара. Грошыкаў на гэта... у мяне грошай на гэта няма. Ну, добра. Я магу завесці сабе нейкага такога сабе. Шлях далёкі. Яны там будуць ісці яшчэ некалькі тыдняў. Няхай ідзе. Што яшчэ можна? Чым заняцца, пакуль ён там займаецца сваімі справамі? Нізкі кантроль у Бабруйску. Вось гэтым можна заняцца. Нашыя усе гэтыя самыя усе людзі ў нашым савеце маюць свае розныя магчымасці. Яны могуць рабіць, ну, напрыклад, наш маршал можа падвышаць кантроль на тэрыторыі. Зараз я гэта і зраблю. У нас нізкі кантроль у Бабруйску. Гэта значыць, што мы не атрымліваем усяго ж таго, што прапануе Бабруйск. З таго, што там нейкія хваляванні ёсць, людзі нездаволены, альбо вось гэткае ўсё. Давайте адправім туды яго, няхай ён гэтым займаецца. Будзе падвышаць кантроль. Наша армія ўжо амаль дайшла. Насамрэч, наша дапамога тут не вельмі патрэбна, але гэта магчымасць зарабіць сабе прэстыжу, пакуль мы тут. Давайте захопім вось гэты горад, які хутчэй за ўсё нікому не патрэбна. Волх змяніўся, і ён таксама намі незадаволены. Да што вы будзеце рабіць? Кіруем мы недастаткова доўга, каб яшчэ... Так, мінус 20 адносіны з усімі маімі васаламі, таму што мы кіруем недастаткова доўга. Такое сабе. Ідзе асада. Яшчэ 8 месяцаў яны там будуць у асадзе сядзець. Ну, добра. Вяртаемся дадому. Пока паглядзім, што ў нас тут. У нас, вось яна гаворыць, што ў нас лекара няма. Ці варта яго наймаць зараз? Альбо пакінуць пакуль? Пакуль пакіну як ёсць. Вайна ідзе добра. Ну, вось гэты захоп мы дапамагаем. Калі мы захопім яшчэ гэты горад, то ўвогуле хутчэй за ўсё залічыцца перамога. Мы знайшлі секрэт. Чакай-ка. Мой васал, Святаслаў, у яго ёсць любоўніца. Моя... гэта яго. У яго савеце ёсць майстар шпіёнаў, якую клічуць Сафія. І у нашага васала з ёй адносіны сакрэтныя. Мы можам... Гэта з'яўляецца... Як ён? Гэта з'яўляецца... Як ён называецца-то? Злачынствам у маім шпіёнскі раман. Так. Гэта лічыцца злачынствам у маёй культуры, і мне падаецца, у мяне дастаткова уплыву... не халера, у мяне ўплыву няма. Я магу адправіць яго у турму, яго і яе.
Ён страціць. Угу. Што гэта мы даведаемся пра тое, што ў іх ёсць схаваны перк. Ён страціць яшчэ легітымнасць сваю. Справа ў тым, што васалаў у мяне не тое каб шмат. Таму гэтым адносінам я буду ведаць пра іх. Але я не буду нічога рабіць. Гэта стала вядома. То бок гэта не тое, што мой майстар шпіёнаў нешта знайшоў. Не, усе даведаліся. Я магу альбо адправіць іх у турму, альбо не. Я маю поўнае права іх туды адправіць, але ж ну такое сабе. Блин, у мяне не хапае васалаў. Вы бачыце, будуць хадзіць у нас злачынцы па вуліцах. Рэйдеры прыйшлі. Да і ё-маё. Галоўнае, што не на Мінск. Вось толькі адправіш армію, яны такія: наляцець на зямлю, пакуль мяне няма. Так, мы перамаглі ў вайне. Зарабілі сабе зусім нешмат прэстыжу, каб вяртаць армію назад дадому. Можна выбачыць яго і забыцца на яго злачынства, альбо адправіць у турму. Мы нават з-за таго, што мы нават не вельмі арганізаванае племя, ну, кланы, то я нават яго ў турму пасадзіць не магу, каб вы разумелі, як апынулася. У мяне проста няма такой магчымасці. Мне трэба падвысіць аўтарытэт майго племені. Ну, па тыпу, каб аўтарытэт вождзя галоўнага быў больш высокі, каб мы маглі людзей у турму кідаць. Хаця бы да другога ўзроўня, бо іх 4, а ў нас толькі першы. Прызыў да вайны. Ды ты зацяўбаў. Паланія зноў спрабуе захапіць тэрыторыю. Зараз Сілезія і Йорвік. Йорвік, я так разумею, што гэта нехта увогуле халера у Великабрытаніі. Ён Познань спрабуе захапіць. А дзе Познань? Познань. Я, не бачу нормально. Ну, вось. Ён абараняецца наадварот. Вы ўсё зразумеў. Яго ворагі спрабуюць захапіць тэрыторыю, Познань наадварот. Я думаю, гэта ён спрабуе захапіць. Можам дапамагчы, можам не дапамагчы. Нам патрэбна насамрэч прэстыж, таму адпраўляемся на вайну зноў. Дапамагаць. Ён там можа даб'ецца самастойна, але трэба ўважыць. Я нагадаю, у нас гэты саюз з-за таго, што мы дачку аддалі кудысьці там яму. А не дачку, выбачаюся, там сястру дзесьці там у яго у адносінах. Ці можна хутка паглядзець, дзе з-за чаго ў нас саюз? Паміж мной, вось гэта дзяўчынка, якая яшчэ не вырасла, гэта яна, моя жонка будучая, вось за гэты наш саюз робіць. Пакуль што справа ў тым, што я бегаю туды і дапамагаю яму. Я спадзяюся, у наступны раз ён прыйдзе мне дапамагчы, калі ў мяне праблемы будуць. Ну, чакаем. Паскараю ўсё. Новы перк з'явіўся. Нарэшце, у нас хоць адзін персанаж да гэтага дажыў. У яго зараз няма аніякай увогуле галіны, то бок ён нічым не займаўся. Мы можам зараз, нягледзячы на тое, што стыль жыцця мы абралі рыцара, мы можам насамрэч браць перкі любыя і з гэтага стыля жыцця. Я думаю, усё накідаць у нашага рыцара і быць такім, скажем так, просто папулярным лідарам. Так? Варыянты яшчэ якія тут у нас, што гэта у нас у цэнтры дае? Кантроль падвышае, людзі мяне больш паважаюць, баяцца, калі шчыра. Вось. Можна абарону сабе падвысіць.
Менш грошай пойдзе на армію. Абсалютны кантроль можна атрымаць на сваіх тэрыторыях. Давайте ўсё ж такі наколькі памятаю, рыцар быў па тыпу вельмі, скажем так, сябе мацаваць. Не тэрыторыю і зямлю, на якой я знаходжуся, а сябе. Таму на яго сканструемся. На Драка Малфая падобны, 100% ён. Так, атрымалі. Зараз нашыя магчымасці... У нас ёсць такі параметр, прowess, я не памятаю, як храбрасць? Не храбрасць, хутчэй. Гэта нашая асабістая, то бок у нас ёсць варыянт ваенных спраў, то бок нашыя веды ўвогуле ў ваенных справах. А ёсць яшчэ наша асабістая, як мы па тыпу мячом валодаем, і вось гэта ўсё, па тыпу нашая канкрэтна рыцарскія, наша здольнасць вось гэта ваенная. І мы атрымліваем, мы ўжо маем 11, гэта сярэдні ўзровень, не той каб высокі, не той каб нізкі. Але чым далей мы гэтай сцежкай рыцара пойдзем, тым больш мы будзем самастойна вырашаць некаторыя праблемы проста сваім мячом. Так. Мая армія ўсё яшчэ ідзе сюды. Як тут усё дрэнна, тут 5000-ная армія бегае. Што я павінен з ёй рабіць? Сусед, я прыйшоў дапамагчы. Ты во што мяне ўцягнуў? 5000, я сказаў, 7000. Сусед. Блин, ну мне выглядае так, што быццам бы мне патрэбна прыйсці і паглядзець і сысці, таму што ні халера мы тут не адваюем. Мужик, позна не ўсё. 7000. Ты сяброў больш не набраў, не? Так, я спыню, пагляджу. Ну так, у нас цалкам з нашым сябрам на ўсіх атрымліваецца 3000 войск, у яго атрымліваецца амаль 8000. Ведаеш што? А я возьму і хітра нападу на вось гэты горад далёка. Пакуль яны асаду тут бяруць. Новая вайна, гэта хто з кім? Мяне атакуюць? Да ё-маё! Вяртаем армію назад. Увогуле, назад зусім. У нас спрабуюць захапіць тэрыторыю. Што там за вайна? Новасілен, захлоп, Можайска. Вось гэтую тэрыторыю спрабуюць захапіць. Напад невялічкая армія зусім, 553 чалавекі. Мы можам іх вынесці без праблем, але справа ў тым, што мы у сярэдзіне Еўропы зараз ваюем там. Направляем. Армія пахадзіла туды-сюды. Не дадим им захопить Можайск. Мы можем объявить королевство Белой Руси. Королевство Белой Руси. Это есть такие умоўныя тэрыторыі, якія можна, калі вы будете кантраляваць 50% гэтай тэрыторыі пры дастатковай колькасці грошай і уплыву, вы можете объявить новый тытул. Про тытулы я яшчэ не размаўляў, але гэта вельмі складаная тут тэма, заблытаная на розных узроўнях, і хто павінен які тытул зарабіць, бо мы сярод вождзей, мы сярод плямён кланаў зараз знаходзімся. Тытулы тут значаць амаль нічога, просто па тыпу каму якая зямля дастанецца, і то яны размяркоўваюцца вельмі хутка, і гэта не ўплывае надоўга. Але калі б мы гулялі нейкай, напрыклад, Англіі, то хто каму там павінен тытул, якая жонка каму, і дзесьці там у іх ёсць па тыпу правы на нейкі тытул, гэта вельмі важна, гэты тытулы літаральную вайну нельга аб'явіць просто так, таму што тебе патрэбна права на тытул, на які ты спрабуеш аб'явіць вайну, вось, каб атрымаць сабе гэтую зямлю. Вось. І вось гэта ўсё даволі складана. Мы жа зараз мы кантролюем 50% Белой Русі, і мы можам атрымаць такім чынам заснаваць новае каралеўства Белой Русі. Але ж мне для гэтага патрэбна да халеры грошай. Да халеры грошай. Колькі ў мяне столькі, колькі ў мяне няма, і нават і блізка няма. У мяне не атрымалася паўплываць на
Я спрабую далучыць да сябе праз проста размовы вось гэтага ігара, прапанаваць яму стаць нашым васалам. І можа у нас так атрымаецца. На жаль, нашага лідара, нашага хлопчыка даволі нізкая легітымнасць, і гэта вельмі перашкаджае. Нам бы набраць яе адкуль-небудзь з розных сродкаў. Можайск ужо пад асадай. Наша армія ўсё яшчэ ідзе. Чакаем. Ну, а дай мой Можайск. Новосел, вы хто такія ўвогуле? А, вось вы. Добра. Вырашыў ён захапіць сабе. Зараз прыйду наваляю. Пакуль я прыйду, пакуль наваляю, ён уже даўно захопіць і проста яшчэ сваімі справамі пойдзе займацца. Блин, я перасунуў лідараў у левы ніжні кут экрана, і атрымліваецца там усё роўна ёсць што. Я куды сюды тут не пастаўлю, тут паўсюль будзе. Давайте, можа, цэнтр. Можа, самы аптымальны варыянт это ўвогуле самы-самы цэнтр. Мы прайгралі вайну. Нічога дзіўнага. Гэта вайна, на якую мы прыйшлі ў цэнтр Еўропы, і ў выніку атрымалася вось тая халера, якая атрымалася. Там армія такая прыйшла, што нават я не блізка. Так, Можайск ён захапіў, але ідзе далей ужо. Давайте яму трошки перашкодзім. Угу. А зараз майго лідара пачалі клікаць цнатлівым, літаральна, таму што мы гэта такая рыса, як пра якую усе ведаюць. Угу. Ну, добра. Там цнатлівасць не лічыцца нечым дрэнным у гэтай культуры, таму, у прынцыпе, гэта невялікая праблема. Гэта не добра і не дрэнна, гэта нейтральна, скажам так. Трошкі дадала да нашай папулярнасці. Так што трошкі мне гэта дапамагло. У нас з'явілася жанчына Дабраслава. Вось ёй спрабаваў падвысці адносіны наш галоўны герой. І насамрэч у іх, я так гляджу, у іх завязваюцца нейкія адносіны. Я нагадываю, што мы ўжо ажэнены з дзяўчынкай, якая яшчэ нават і не вырасла. Можна ёй дазволіць працягнуць заваёўваць нашае сэрца, альбо забараніць ёй рамансіць нас. Нам, нагадываю, калі б гэта дало нам нашчадка, то не праблема, а нашчадка гэта нам не дасць нармальна. Тым больш, што мы цнатлівыя тут зусім. А гэта хто? Яна ніхто. Ну, яна па тыпу нізкага паходжання. І яна, я так разумею, мы ўзялі нашага персонажа літаральна, калі ён падвышаў свае адносіны з ёй, то бок, ну, усталёўваў. Мы просто перахапілі кантроль над ім у гэты момант. То бок, калі б гэта доўга зацягнулася, то яны бы, хутчэй за ўсё, там яна бы яго каханай была бы. Яшчэ да таго, як ён ажаніўся бы паўнавартасна. Так, мы перабілі армію гэтых навасілаў, якія прыйшлі. Узялі у сабе увязняў нейкага Сахрона і зараз адхопім назад наш горад. Такім чынам... ён увогуле лідэр, што ли, іх? Не лідэр, але нейкі блізкі чалавек. Гэта яго брат. Мы схапілі брата этого хлопа. Пладзі бастардаў, вось бастардаў мне не хапала. Мне падаецца, праблем у мяне яшчэ больш будзе. І пладзіць даволі складана, мы гуляем за цнатлівага персонажа.
Так, прызваць армію на вайну не патрэбна. Ну не армія, а сяброў да вайны. Можна прадаць гэтага нашага вязня за грошы, пакуль рабіць не буду. Перахапілі Можайск і можам сказаць, ідзі нахрен са сваімі патрабаваннямі. Гэта дасць нам больш легітымнасці. Перамога. Цудоўна. Чым больш мы такіх воін будзем перамагаць, тым лепей для нас. Можам прадаць зараз... Доўгі дзень трэніровак з войскамі скончваецца. Мы шукаем месца, дзе адпачнуць. І знайшлі стары замак у далечыні. Пажимаючы, прыціскаючы плячыма, вы гаворыце, мы зробім наш лагер каля яго. Сонца заходзіць, і з кожным крокам бліжэй да руін яно выглядае яшчэ ўсё больш пужаючым. Не праходзіш шмат часу, але салдаты пачынаюць шаптацца аб прывідах. Два варыянты. Нам трэба... Пашлі, ідзем унутр. Я ўпэўнены, там можна знайсці нешта гэтага самага каштоўнае. Нейкі скарб. Альбо можна сказаць, давайте-ка мы просто разаб'ем лагер вось тут, і гэта паднімець нашай арміі мараль. Я не ведаю, што там у руінах, мне цікава. Я не бачыў яшчэ. Пайшлі паглядзім. У пошуках невядомага. Цёмна, мокра і холодна ў замку. І тут няма ніякіх увогуле знакаў гэтых самых жыцця. Я, углядаючыся ў лесвіцу, я бачу, што там, магчыма, засталіся тое, што засталося ад вышыўкі і старых малюнкаў. Гледзячы ўніз па тых самых па ступенях, я бачу толькі цемру, якая ідзе ў самую глыбіню, глыбока пад гэтай руіны. Абшукаць верхнія паверхі не вельмі. Там будзе праверка нашай магчымасці кіравання. У нас кіраванне нізкае, таму не дапаможа. А можна, што же там схавана у цемры ўнізе? Зноў жа, не вельмі высокая верагоднасць, 37%, што мы атрымаем на перк храбрасць. Альбо мы страцім просто 20. Мы атрымаем сабе стрэса, напужаемся і атрымаем сабе і стрэс, і страцім нашу, скажем так, дрэд. Это ўвогуле маецца на ўвазе жудасць нашага персонажа. Гэта не зусім падыходзяча, а па тыпу гэта яшчэ то, наколькі нас баяцца і паважаюць. Давайте паспрабуем храбрасць сабе атрымаць. Можа, заменім нейкія такія з іншых параметраў. Просто напужаліся. Добра. Нас увогуле і так ніхто не баіцца, таму у нашай краіне там якая розніца, правильно? На каралеўства у нас не хапае, каб аб'явіць гэтую тэрыторыю каралеўствам, нам патрэбна яшчэ 250 залатых. Не, увогуле 250 залатых, зараз у нас 70 ёсць. То бок, калі мы будзем проста сядзець і чакаць, то атрымаем мы іх не хутка. Давайте, можа, заробім гэтыя грошыкі не зусім правільным шляхам. Паднімаем армію і заробім яе ад суседзяў. Суседзі, вітаю. Мне патрэбна ад вас. Збіраем армію ў якасці рэйдараў і ідзем. Тут можна у Літве зарабіць 18 залатых. Тут можна 3, 19, неблага. Давайте ў Пінск пойдзем. Можа нават на гэтую тут усяго 3. Давайте ў Пінск пойдзем. Тут ужо ўсё разграбілі. Тут 12. Добра, давайте. Тут вялікая армія можа прыйсці і нам надаваць. Давайте лепей нешта больш бяспечнае. Пінск, мне падаецца, добры варыянт. Тут у нас ўсё разграбілі ўжо. Тут таксама.
тут 14. Ну, давайте хотя бы Пинск отберем. Вітаю, Джокамас. Тут шмат чаго адбываецца. У нас уже за першыя 3 года гульні, што ўвогуле ў межах гульні херня, у нас ужо паспелі нашага персонажа схапіць у палон і знаіць у турме. Мы зараз гуляем за яго брата, які у нас займаецца кіраваннем нашага Мінску. Адбярем зараз Пінск. Вяртаемся да хаты. Трошки грошай заробім. Тут нейкія вікенскія разборкі ідуць. Нешта не падзялілі увогуле з кланам, ну, як это? З Пінскам воеводством. Ой, я змагаюся за гэтую тэрыторыю з ім. А ты хто такі? А, ты лідар пінскіх. Выбач. Мяне прызываюць, клічуць на вайну. Давайте пагадзімся, але я не ўпэўнены, што я туды пайду, бо на мяне зноў нападуць. Мы тут трошки з пінскімі не падзялілі. Мы забілі Вячеслава. Хто б ён ні быў, я не ведаю. І галоўнага і вождя наш адзін з нашых пашкодзіў вока вождю. А не, пачакайце-ка, не вождю, а хто там? Я бачыў там твар пашкоджаны. Не бачу. Ну добра. Цікаво. Наши войскі перамагаюць, што не вельмі дзіўна, таму што у нас перавага ў колькасці вельмі моцная. Ці магу я абрабаваць гэтую тэрыторыю, калі ласка? Я сюды за гэтым прыйшоў. Так, атрымаецца. Рэйд ідзе. Так, мы спрабуем пасябраваць з Ігарам з Полоцка. Хто ён у нас па характару? Ён трошки скромны. Callows, гэта не памятаю, Being Cold Balls. Як ён? Сацыяпат ён, карацей, трошки. І эксцэнтрычны. Давайте не будем, я нават не ведаю, што яму напісаць. Добрае сэрца, смеласць, альбо натура, як гэта, якая выбачаючая натура. Я не ўпэўнены, ён нешта вельмі дзіўны яго набор тых самых перкаў, я нават не ведаю, куды яго так накіраваць гэта ўсё. Давайте просто пропустим гэты івент, бо мне падаецца, я толькі разлую яго. Ёсць. Мы нават сабе увязня ўзялі ў гэтым нападзе. Вяртаемся дадому з усімі грошамі. Хто там вязень? Вязень наш. Ты у нас сын? Дрыхевіч. Добра. А можна цябе? Давайте яго перавядзем, ён зараз у падзямеллі, перавядзем яго на домашні арэст, каб ён там не згніў. Вытаргаваць яго толькі за 10 можна. Ну, хоць якія грошы. Давайте прададзім яго назад. Я не супраць, мне толькі грошы кідайце назад. Прывязлі гэтыя грошы яшчэ назад. Ну і можам разагнаць нашу армію пакуль, таму што удалых яшчэ месцаў для напада я нешта не бачыў. Наконт разогнать армию. У нас же там ідзе вайна, на якую мы подпісаліся. Може пойдем туды? Галоўна, каб нас
зноў не схапілі і не уцягнулі кудысьці. Літоўскія рэйдары нейкія. Армія пераключылася ў рэжым звычайны. Добра. Ці будзе дапамога ад мяне нейкая тут? Ну, давайте пойдзем, спрабуем дапамагчы. А то нашаму саюзніку не вельмі спадабаецца, што мы падпісаліся на вайну, а нічога не робім. Мы можам ажаніцца. Нарэшце. Яна вырасла. Як яна ўвогуле? Яна аўтаматычна выканалася. Мне не патрэбна. Мы ажаніліся. Цудоўна. Хто яна ў нас? Пражэрдзівая. Выбачаючая і хамбл. Як яна? Слова. Сціплая. Добра. Ці ёсць вось яе бацькі. Гэта якраз такі тыя, да якіх я іду зараз дапамагаць на вайне. Мы ідзем да яе бацькоў. Добра. Давайте зараз у гэты раз на наше вяселле возьмем грошы. Збярэм падаткі з людзей, бо нам патрэбна шмат грошай. Я жадаю аб'явіць каралеўства. Ах ты ж халера! Ах ты ж літовец! Ах ты ж кляты! Зноў нападае. Палемон у папярэдні раз скраў майго галоўнага персонажа. Я яго зараз выбачыць не магу. Яно яшчэ напаў на мой на лукомаль. Трэба разбірацца. Зараз сустрэнем яго армію, пакуль ён не схаваўся куды-небудзь. Так, мы перамаглі ў вайне, у якой нават не ўдзельнічалі. Мы малайцы. Вітаю, дзіця сатана. Ён яшчэ жывы, больш за тое, ён кіруе гэтай арміяй, канкрэтна гэтымі рэйдарамі. Разганяем яго. Мы вярталі ад яго, ён абышоў шмат зямель. Зараз я прыпыніў нават. Ён абышоў шмат зямель, сабраў 60 грошай і яшчэ сабе прэстыжу адтуль здабыў. Я што прыйшоў, пабіў яго, забраў грошы, зараз яны мае. Цудоўна. Так, у нас адразу шмат чаго. Цікавая зараз будзе момант. Я гаварыў пра тое, што у нас ёсць розныя перкі для нашага персонажа. Для нашага персонажа у яго ёсць свае магчымасці. У яго ёсць, я нагадваю, гэта РПГ, якая хаваецца пад выглядам стратэгія. Насамрэч, гэта поўнасцю РПГ. Вось, мы зараз зробім некалькі рэчаў. Мы зараз адчынілі яшчэ ёсць. Не толькі можна паляпшаць свайго персонажа, можна паляпшаць яшчэ сваю дынастыю. Мы зараз да гэтага дабіраемся. Так, дамініраванне гэтых самых. Дамініраванне рыцараў. Бярем іх. У нас будуць больш моцныя нашыя рыцары, чэмпіёны. Няхай будуць. Добра. Ёсць ёсць параметр, чацвёрты рэсурс, які я менш за ўсё трымаў увогуле і пра які я гаварыў, гэта наша знакамітасць нашай дынастыі. Яна расце за тое, залежыць ад таго, наколькі шмат мы кіруем, то бок чым большая тэрыторыя нашай дынастыі, тым больш мы знакамітыя, і ад таго, колькі ў нас увогуле людзей у дынастыі, то бок пладзіцца ў вялікай колькасці вельмі зручненька становіцца. І у дынастыі ёсць свае перкі, якія мацуюцца. Розных тыпаў. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тыпаў. Іх і можна падмацоўваць да 5 узроўняў. Кожны новы перк, ён будзе каштаваць, кожны ўвогуле адчынены элемент, чым больш у мяне ў дынастыі ёсць гэтых перкаў, тым больш будзе каштаваць наступны. Самы танны гэта вось зараз, які мы атрымалі, з 250 увогуле нашай знакамітасці. Вось. Ёсць увогуле, яны настолькі адрозніваюцца, але агульна яны прыкладна паўтараюць нашыя асноўныя 5 перкаў. Гэта наша дыпламатыя, гэта наша ваенныя справы, гэта нашае кіраванне, гэта кіраванне ўвогуле краінай, інтрыгі. Мы будзем лепей, усе персонажы ў гэтай дынастыі будуць лепей у інтрыгах, напрыклад.
І адукацыя. Гэта я зараз пералічыў тыя, якія супадаюць нашымі перкамі асноўнымі. Але ёсць яшчэ дадатковая знакамітасць наша кроў і сям'я. Я не буду прабягацца зараз за кожную і гаварыць, у чым нашыя выбары, а літаральна зараз нам добра было бы, сітуацыя нашая такая, што нам бы пашырыць на сваю дынастыю. Усё, што дасць нам пашырэнне гэтай дынастыі, будзе карысна для нас. Таму што, нагадваю, у нас нашчадкаў няма, у нас ёсць толькі гэтае пакаленне, у нас ёсць 3 браты, якія зараз кіруюць. 4-га забілі ў самым пачатку з 3. І мы ў такой сітуацыі, дзе можа ўсё вельмі дрэнна скончыцца. Ёсць гэта самае Лоінс, як нават перакласці. Ёсць карацей перак, давайте яго першы возьмем, які падвышае увогуле колькасць дзяцей, верагоднасць таго, што у нас фертыльнасць нашых нашчадкаў, усіх увогуле ўсёй дынастыі, плюс 10%. Мы такім чынам можам пладзіцца ў большай колькасці і атрымаць сабе больш нашчадкаў, нас будзе больш, у нас будзе больш папулярнасці, мы зможам больш адчыніць ва ўсіх гэтых, я возьму першай. Плюс мы больш прывабныя, там па сабе будзем. Адчыняем гэта. Вяртаемся да нашых армій. Добра. А я не магу? Чаму я не магу адправіць армію адпачываць? У нас жа няма ніякай вайны зараз. Не магу зразумець. А чаму вы не ідзеце на адпачынак? Тут паблізу знаходзіцца варожыя арміі. Наш знаёмы... Да ё-маё, Казімір нейкі памёр у маіх падзямеллях. Да і што ж такое? У турме... Што ў мяне ў турме там адбываецца? Зараз 2 чалавекі ёсць. Варвара Ваіславовна Дрэгавічы. Дайце ка мне грошай за яе. Дякую вялікі. Доўна. Ёсць. Мне падаецца, зараз у мяне будзе грошай на тое, каб аб'явіць гэтую тэрыторыю каралеўствам Белай Русі. Давайте. Літаральна, мне хапае ўсяго. Аб'яўляем, мы кантралюем увогуле. А як час ідзе? Колькі гадоў драка? Давайте паглядзім. Бо я то паскараю, то запаволіваю. Я зараз нават не гавару, калі я паскараю, калі я запаволіваю. Яму зараз 23. Насамрэч шмат часу не прайшло. Літаральна, по тыпу, колькі? Мы 5 гадоў за яго кіруем. Усяго 10 гадоў гульні, мне падаецца, 10. 867 быў пачатак. Не, нават менш. 7 гадоў гульні. У нас першы персонаж памёр за 2 гады гульні. Ачмурэць. Так, аб'яўляем каралеўства Беларусі. Я яшчэ павольна даволі ідзе стрым, як час, бо я расказваю ўсё, як уся гульня працуе. Тут шмат мелкіх дэталяў, якія, калі шчыра, яны не складаныя. Там туторыял прайсці, і, у прынцыпе, вы пабачылі зараз асноўнае кіраванне краінай. Там усе моменты. Вайна, паляпшэнне персанажаў, але час тут бывае зашмат усяго. Жонку пара весці, так яна ўжо з намі. Мы ўжо ажаніліся. Вось яна, нашая. Вось. Нават адносіны з ёй вельмі добрыя. Так, давайте аб'яўляем. Калі мы кантралюем у такой умыснай тэрыторыі, мы кантралюем за больш за 50%, мы можам аб'явіць новы тытул каралеўства. Гэта дапамагае потым пашыраць яшчэ межы яго і хутчэй перайсці ў феадалізм. Вось. Да феадалізму нам яшчэ далёка. Вельмі далёка. Я яшчэ не паказваў. Я вам тэхналогіі, яшчэ дрэватэхналогіі не паказваў. Не, яна ўжо да нас пераехала, ўсё добра. З ёй жывем. Новы тытул. Каралеўства. Як кароль, у вас ёсць зараз адказнасць за новыя рэчы. Зараз вам патрэбна рэгулярна трымаць суд. Трымаць у сэнсе праводзіць суды, вырашаць дыспуты увогуле нашай мясцовасці і даваць магчымасць нашаму двару удзельнічаць у штодзённых праблемах. Так, Владимир, гэта наш канцлер. Ён расказвае, гэта яго словы. Ён глядзіць на нас і расказвае нам усё гэта. Ён пачынае разгортваць прыгожы баннер, які несе эмблемы дома крывічаў. Адзін са шляхоў, якім сусвет даведаюцца
будзе судзіць аб тваім кіраванні, аб тым, каб па таму, як ты трымаешся са сваім корт, ну, па тыпу судом, но ўвогуле ўрадам са сваім. Так, я зрабіў гэта як падарунак, як у пачатку тваёй у тваім каралеўскім пачатку. Дайце ім пабачыць свайго новага караля. А чаму у баннера няма малюнка? Я б ждаў, каб нейкі малюнак быў. Велізарныя арнаменты. Я говорю, што гэта РПГ. Я забыўся сказаць вам, тут яшчэ і прадметы можна чапляць на персонажу. Так. Пачынаем наш суд першы. Гэта наш, ну, Royal Court, па тыпу, увогуле ўрад. Так выглядае ён. У нас ёсць, ён 3D-шны нават, там усё ў персонажах. Гэта усе, хто ў нас ёсць, гэта колькасць персонажаў будзе падвышацца. Наш канцлер, наш гэты самы адзін з чэмпіёнаў, кортьер, гэта па тыпу увогуле нашы госці ёсць. Па тыпу тут будзе шмат персонажаў, і ўсё некаторыя рэчы будуць адбывацца. Волх наш сядзіць, і вось наша жонка. Прыгажосць, так? Тронная заля. Гэта той, хто у нас валодаюць усім. Я гэтым меню яшчэ ні разу не карыстаўся. Я шчыра вам кажу, я зараз яго сам упершыню бачыў, бо з-за таго, што я гуляю у асноўным у ўсходняй Еўропе, зрабіць каралеўства гэта па тыпу 100 год звычайна. Мне пашанцавала. Ну, мне вельмі пашанцавала. Я звычайна яшчэ не тыя тэрыторыі бяру. Так, я магу падвысіць. Гэта будзе каштаваць грошай, пакуль не будзем нічога змяняць. Няхай усё будзе стандартнае. Так. Яно зараз у нас просто грошай на ўсё не хопіць. Гэта што? Папулярнасць нашага увогуле троннай залі. Тып залі, ну, увогуле нашага ўраду нельга змяніць зараз, потому што у нас няма недастатковых тэхналогій. Мову можна абраць, якая будзе праводзіцца, якая будзе выкарыстоўвацца. Моя радная мова зараз гэта ўсходнеславянскі. Яна будзе выкарыстоўвацца для нашага ўрада. Нашы артефакты. Артефакты трэба развесіць. Велізарны арнамент. Баннер дынастыя. Так. Альбо дома крывічаў, альбо дынастыі нашай. Давайте, вось, будзе баннер дынастыі і яшчэ адзін павесім на сцяну. Вось. Яны аднолькавыя, але, я так разумею, могуць быць у некаторых выпадках адрознівацца. Ну, вы паглядзіце, прыгажосць. Можна зараз правесці рэжым, фотарэжым ёсць. Я магу увогуле паглядзець. Только будет накіраваны. На My Little Pony отправляется 2500. Дякую вялікі. Давайте выйдем ужо з рэжыму фотомода. Можна патрэніравацца і правесці суд, каб разабрацца нейкімі праблемамі увогуле нашай мясцовасці. Пакуль я гэтым можа займацца не буду, бо займе некаторы пэўны час. Я яшчэ невядомая мне тэхніка. Я хацеў вам паказаць. А ці ёсць у мяне? Не, на жаль. У нашага персонажа ёсць розныя артефакты, якія могуць яму належаць. Калі ён іх збірае, ён можа, і ёсць артефакты, якія належаць персонажу, напрыклад, зброя, броня, карона, там, розныя рэгаліі і рэчы. Напрыклад, мы палявалі на аленя, здабылі з яго рага і выставляем сабе як наш трафей, які будзе ўплываць на нашы характарыстыкі, таму што ён можа быць паказнік улады альбо нашай здольнасці. Вось. Гэта ўсё можа быць карысна, можна здабываць у розных суседзяў і гэтак далей. Цікава, можна тут развівацца у розныя бакі. Зараз наше каралеўства з кантролем у Менску. Насамрэч, сталіца павінна быць Полацкая. Там гэта гаварылася, што ў Беларусі павінен быць Полацк галоўным. Полацк мы паспрабуем прыяднаць да нас, нават без вайны, без нічога, просто паспрабуем прапанаваць Ігару нашаму стаць нашым васалам. На жаль, нас нізкая легітымнасць, гэта больш за ўсё перашкаджае, плюс ён яшчэ не вельмі нас успрымае як, сур'ёзна успрымае. Трэба адносіны з ім мацаваць. Так, знакамітасць і ачывачка.
з'явілася. Мы сталі каралеўствам. Ачмурэць. Гэта самае хуткае каралеўства ўвогуле за ўвесь час у мяне, і гэта быў самы хуткі прадзёўбаны галоўны персанаж за ўвесь час, за 2 гады кіравання проста адразу. Так, новая сітуацыя ўзнікла ў нашым урадзе. Федот, нашым майстар каравану, наш чэмпіён Васілій і Владзімір, наш канцлер. Што у вас тут адбылося? Прэтэнзія арыстакратычная. Яны абмяркоўваюць вялікую колькасць тытулаў, бла-бла-бла, давайте я прачытаю, а потым асноўны сэнс скажу. The king to manage so many estates himself. There are as thick as thieves, faithful Fedot, a servant of the court, gallant Vasily, my distinguished champion, power-hungry Vladimir, always on the make, and blindingly absent a shred of humility. Это что? Цікаво. А такой персонаж повинен был быть яшчэ четвертый. Gossiping, I couldn't make out the words chiefdom and Bobruisk. In what I am certain was Fedot's simpering tone. The shameless trio turned to look my way, and I catch them with a glare. Яны нешта, мы дакладна не ведаем, яны былі нездаволены нейкімі вялікай колькасцю зямель, якія кірую я, якія павінен падзяліцца з кімсьці. Давайте-ка, пакуль не будзем... Я зараз вяртаюся да суда. Я кірую 4 рэгіёнамі самастойна. Сімулятор козла. Ім падаецца, што я бяру на сябе занадта шмат зямель. І я павінен ім падзяліцца. І там была размова пра Бобруйск нешта мы пачулі. Мы можам паспрабаваць, мы-то не ведаем дакладна, што ў іх там адбываецца, у чым там іх размова. І мы можам сказаць, так, Федот, Бобруйск твой. Федот у нас майстар караванаў і ўвогуле, ну, па тыпу ніхто не вялікі нейкі, так? Чэмпіён наш, ваяр, і Владзімір, наш канцлер, які таксама, ну, нічога такога па тыпу. Яны ўсе не маюць аніякіх здольнасцяў такіх нейкіх магчымасць, ну, па тыпу, яны не велізарныя васалы, яны там нам не браты, не сваты. Так. Можна аддаць зямлю аднаму з іх 3. Можна сказаць, каб яны... Так. Яны будуць біцца да апошняга. Хутчэй за ўсё, Федот атрымае яго, таму што Федот у нас хто? Адзін, так, ён наш майстар караванаў, і ён самы здольны ваяр. Не халер, ён здольны ваяр. Ачмурэць. Майстар зброю ўвогуле, там 26 у яго. Можна іх атруціць? Так, можна атруціць усіх. Калі ён выпадзе персанаж на інтрыгі, там будзе ўсё у бясконцых разборках просто дзе каго падсядзець, атруціць, падмануць і атрымаць сабе ўвогуле ва ўладу тое, што ты не павінен быў атрымаць аніяк па-іншаму. Так, кожны з вас павінен сказаць мне, чаму вы павінны атрымаць гэты тытул. У прынцыпе, неблагая ідэя даць ім, ну, каму-небудзь атрымаць васала нейкага магутнага яшчэ. Добра было бы пашукаць таго, хто мною задаволены, але ж ніхто з іх мною не задаволены. Вось праблема. Можна, ну, лагічна было бы канцлеру аддаць, таму што канцлер ужо з'яўляецца часткай нашага суда, і, ну, нам усё роўна прыйдзецца васалу даваць гэтую тэрыторыю. Таму давайте дадзім адразу нашаму канцлеру Владзіміру. Тытул твой. На. Будзеш кіраваць Бобруйскам. І мы маем уплыў на яго. Давайте яшчэ адну рэч правядзем. Правядзем увогуле пасаду, як это, засіданне нашага суда. Я не ведаю, як гэта працуе. Так, каб быць паспяховым кіраўніком, вам патрэбна кіраваць рознымі і вырашаць некаторыя дылемы і сітуацыі, якія могуць узнікаць у сферы вашага ўплыву. Калі вы афіцыйна прызываеце ўсіх сваіх людзей, ну, вашых васалаў, падарожнічаць у ваш замак і запытваць дапамогу,
Я буду ведаць, у чым іх праблемы, і магу змяняць баланс сіл. І магу паказаць увогуле гэтаму самому сусвету, што я галоўны. Мы падвысім такім чынам уплыў нашага увогуле урада, то бок нашага... Давайте, мне нешта не падабаецца, як я спрабую гэта перакласці. Royal Court. Гэта просто не каралеўскі суд. Каралеўскі двор, вось, свайго двара мы можам папулярнасць падвысіць, легендарнасць яго, падняць сваю легітымнасць, а легітымнасць нам вельмі патрэбна. Няхай яго бобры пакусаюць. Я спадзяюся, каб ён добра да нашага нашчадка ставіўся. Нам патрэбныя нашчадкі. Усё яшчэ праблема. Так, яны збяруцца і будуць запытаюць на розныя свае праблемы. Мы можам атрымаць нейкія выключныя магчымасці. Мы можам уплываць на іншыя краіны такім чынам, і мы можам падтрымліваць узроўні нашага двара. Але мы можам зрабіць альбо страціць меркаванне аб нас, прэстыж, золата і рознае. То бок ад гэтай падзеі залежыць шмат чаго. Гэта ж каштуе не шмат прэстыжу, таму мы гэтым скарыстуемся. Я толькі адыду літаральна на хвілінку. І мы да гэтага да двара нашага вяртаемся, правядзем першае засіданне. Жонка сабе думае, жонка намі здаволена. У каго, а ў жонкі нашай усё добра. Мы ўвогуле прыгожыя кароны пачалі насіць, прыгоженька выглядаем. Зараз буду літаральна пару хвілін. Не вяртаўся. Наконт жонкі. У нас усё яшчэ няма дзяцей, але гэта хутчэй з-за таго, што мы цнатлівы персанаж. Так, фертыльнасць мінус 25%. Верагоднасць таго, што мы саблазнім хоць кагосьці. Вось такая справа. А нам патрэбны нашчадачкі. Так,
Ну што, збіраем наш суд, наш двор, як корт яго называю. О, музычка нават замянілася. Застаўся яшчэ адзін брат. Мне падаецца 2, трэба праверыць. Так. Седзячы на сваім троне, я даю знак аднаму з сваіх вартаўнікоў, каб адчыніць дзверы ў залю. Поток людзей пачынае запаўняць яе. Некаторыя становяцца ў радок перад тронам, а калі некаторыя з іх сыходзяць, даюць дарогу іншым, каб яны проста маглі паназіраць за тым, як ён адбываецца. Праз некалькі момантаў усе рухі ў зале спыняюцца. Усе твары разгарнуліся на мяне ў чаканні. Перада мною я магу налічыць 3 petitioners, гэта па тыпу тых, каму патрэбна ўвогуле што-небудзь ад мяне. Яны чакаюць, каб я іх паклікаў да сябе. Варыянты паклікаць першага, а другое па тыпу, ну, калі яшчэ раз падумаць, цудоўны дзень на вуліцы, чаму бы не забіць? Не, давайте першае, клічам. Так, petitioners. Я так разумею, просто іх яны наборам нават будуць прыходзіць. Так, прыйшлі Васілій і Козьма. Так, вы хто такія? Васілій мой чэмпіён і Козьма гэта волк. Яны вельмі вядомы тым, што яны з'яўляюцца паміж сабою ворагамі. Што больш пужае, тое, што яны зараз паміж сабой не спрачаюцца. Мой лорд, пачынае Васілій. Нам трэба сказаць вам... Нам трэба сказаць, што тое, што твоя жонка не адносіцца да нашых, ну, па тыпу зямель, ну, русаў, тое, што она не адна з русаў, гэта раззлавала шмат каго на нашай зямлі. Мы не можам дазволіць, мы не задаволены тым, што палячка ажанілася на нашым лідары. А чаму рэў? Ну так. Так, спроба, дыпламатычнае вырашэнне. Я ўпэўнены, калі у вас атрымаецца паглядзець на гэта з іншага боку, і мы тады... Гэта 60%, што гэта будзе прынята, гэта падвысіць іх настрой. І таксама мы атрымаем дыпламатыю. У памеры 300 досведу гэта немала далёка. Можна яго труціць? Няхай паспрабуем. Але толькі за персонажа. Я прапаную поўнасцю ў разнос панесціся, калі нам трапіць персонаж з інтрыгамі, добра? Так. Але калі нам не атрымаецца іх упэўніць, то яны страцяць настрой да нас, у іх і так ён нізкі. І яшчэ мы страцім увогуле атрымаем дэбаф на 5 гадоў. Другі варыянт. Інтрыгі. Таксама прыкладна так. Можна навастрыць аднаго іх паміж сабою. І тады яны, ну, маніпуляцыя гэта, можна мы атрымаем сабе інтрыгі і яшчэ бафы сабе атрымаем. Але яны будуць... ну, адносіны паміж імі сапсуюцца. Да нас адносіны будуць абсалютна нармальна. Але, калі у нас не атрымаецца, яны перастануць быць ворагамі і будуць ненавідзець нас. Так, даказаць можна нашу магутнасць сталью, можна пазмагацца з імі, але яны неблагія ваяры, мне так падаецца, так? Да, так, Васілій увогуле, мне падаецца, адзін з найлепшых у маёй... не, такі ж прыкладна ўзровень, як і я. Можна пазмагацца з імі, і калі я іх перамагу, то я іх яшчэ напужаю, а калі не атрымаецца, то мы страцім, увогуле не напужаем, а заробім сабе наш страх, ну, параметр страха, якім мы можам кіраваць таксама. Альбо яго страцім. Тут 50 на 50. Што у нас па дыпламатыі ўвогуле? Дыпламатыя у нас херня, калі шчыра. Давайте паспрабуем праз дыпламатыю на іх паўплываць. Можа атрымаецца. 60% неблагі шанец. Не атрымалася. Ну добра, мы страцім кантроль над тэрыторыямі, якія маем. Ну, не, у сэнсе мы кантраляваць іх горш будзем.
Есть такі параметр контроля, які адзначае, як справа ідзе на кожнай тэрыторыі. Так. Угу. Мой лорд, мой стюард, Драган, якога мы васалам не так давно зрабілі. Я прапаную кадастравы агляд зямель, якім валодаеце. Лепей палепшаныя веды і мапы вашай зямлі дакладна падвысяць іх prosperity, іх багацця. Мы можам даць яму 75 грошай, якіх у нас няма. І ён пачне глядаць гэтыя землі, і гэта займе некалькі месяцаў, каб іх скончыць. Калі мы не пагадзімся, то адносіны да нас у яго ўпадуць. Настроі у нас і так нізкія, грошай у нас не хапае. Ну што, у крэдыт пайшлі, так? Давай, рабі мапу. Так, прыйшоў Мосей. Хто ты такі? Ага, гэта мой увогуле адзін з тых, каго я захапіў. Мой вязень. І атруціць не даюць. Не, атруціць заўсёды магчыма. На кожнага персанажа можна пачаць атруту. Просто мой персанаж для гэтага не падыходзіць. Яго інтрыгі гэта 7. Гэта дрэнна. Ну, гэта вельмі дрэнна. І адносіны з маім майстрам інтрыг таксама дрэнныя, што пагаршае сітуацыю ў 2 разы. Лепей проста інтрыгамі не займацца. Яны ўсе дрэнна скончацца. Так. Вашая светласць. Я ўпэўнены, што ежу, якую вы дастаўляеце мне ў маю турму, значна горш за тое, што я звычайна тое, што атрымліваў бы як госць. Альбо гэта найлепшае, што вашы... Ты не чмурэў. Яму не падабаецца ежу, якую яму даюць. Я бы жадаў на вечар, каб мне запечанага лебедзя падавалі на кожны вечар. Радзіслаў, мой чэмпіён, убегае ў пакой, і вы бачыце, мой лорд, я яго ахоўваў, але ён быў такі чармінг, божа, харызматычны. Ён паспытаў, каб я яго вызваліў. Угу. Можна сказаць, каб мы яму прыгатавалі найлепшую ежу, якую толькі магчыма. Гэта падвысіць крутасць нашага двара. Але што гэта за халера? Можна адпусціць яго, каб ён мог хадзіць па тэрыторыі. Альбо сказаць, каб Радзіслаў больш не быў нашым чэмпіёнам. Радзіслаў не толькі моцны чэмпіён, але на новага мы не можам сабе дазволіць. Мы ў выніку ў дрэннай сітуацыі. Прыгатаваць найлепшую ежу. Мне падаецца, ежа... Ну, тут яно бывае такое, што адзін раз табе даецца розныя наборы бонусаў, яны не фіксаваныя. Таму што бонусы могуць залежаць яшчэ ад нашага настрою. Калі б у нас быў гнеўны персанаж, ён бы, хутчэй за ўсё, быў нездаволены некаторымі варыянтамі. Але з нашым персанажам ён такі, ну, яму трошкі пофіг на ўсё. Неяк атрымліваецца. Я могу дазволіць выйсці. Яму здароўе падвысіць гэта. Давайте прыгатуем яму нармальную ежу, а потым вызвалім яго проста. Ён будзе нашым сябрам. Так, апошні скончвае. Мы скончваем цырымоніі і фармальнасці розныя і ўжо пераходзім у звычайнае жыццё. Наша легітымнасць падвысілася і яшчэ атрымалі сабе папулярнасць нашага двара. Папулярнасць двара, што яго увогуле у нас зараз уваходзіць. Вось 4-й ўзровень. А што якія бонусы? Угу. Хуткасць рэйдаў расце на адным узроўню, моц рыцараў. Далей будзе то, колькі мы зарабляць будзем страху ад усіх сродкаў. Мы можам для канцлера нашага, каб ён увогуле атрымаў convince the Euro Territory Task. Што гэта значыць? Стюарт можа рабіць яе.
тое, што тым, чым я валодаю, каб мы перапісалі. Угу. То бок калі мы захопім тэрыторыю кагосьці, ну гэта больш праблемы паміж тым самымі, паміж каралеўствамі можна перахапіць. Ёсць варыянт, што ты павінен кіраваць гэтай зямлёй па праву свайму, а дэ юрэ яна належыць камусьці яшчэ, то бок ну ты не кіруеш ёй насамрэч, таму што ёй кіруе, напрыклад, вашыя ворагі. Можна розныя дыпламатычныя рэчы рабіць, каб гэтую зямлю перавялі пад наш кантроль, па тыпу з-за таго, што мы і так ёй кіруем, няхай яе па тыпу так яна павінна належыць аднаму каралеўству, але я могуць перавесці ў нашае каралеўства, таму што яна дэ юра знаходзіцца пад нашым кіраўніцтвам. Вось такі складана карацей свае тут палітычныя гульні. Так розны ўзро там шмат чаго, калі так паглядзець, яшчэ глядзець і глядзець насамрэч. Добра, правялі паседжанне. Папулярнасць нашага суда паднялася, нам бы яшчэ трошкі нашай легітымнасці зарабіць, якой у нас няма ні халеры, каб мае васалы мяне паважалі больш. Зараз за таго, што мы яшчэ ў крэдыт палезлі, грошы павінны, то у нас моц арміі зніжаецца. Фракцыя сабралася супраць нас. У нас невялічкае паўстанне збіраецца. Так. Ах ты ж паскуда. Памятаеце таму, каму я даў Бабруйск? Вось гэты мой лідар Владимир. Ён збірае супраць мяне, і пакуль што недастаткова, каб адпраўляць ультыматумы мне. Але ж ён літаральна накіроўваецца на тое, каб перахапіць уладу. Так, а вы у Можайску нешта уздым маіх мясцовых. А чаму? Давайте паглядзім. Там уплыў можа... Ага, там вера іншая. Добра, трэба нешта зрабіць. Культура таксама іншая ў Можайску, так? Это ж Можайск? Альбо не? Так, у Можайску іншая вера і іншая... Я зразумеў. Мне трэба накіраваць маіх канцлераў, калі ласка, маю культуру туды. Блин, а там падаткі пайдуць. Ну, такое. У нас не вельмі моцныя персонажы зараз паўсюль, мы амаль усе дзеянні, яны так сабе скончацца для мяне. Так, тут дыпламатыя прэстыжа можна падзарабіць. Цудоўна, новыя опцыі паачыняліся, нейкія новыя. Жонку прыечную, так, печна. Можна, не ўпэўнены, можа печна. Вось. Адкульсьці вось з Паланіі, з польскай тэрыторыі. Цікава, што я магу з гэтым рабіць. Так, яшчэ раз. Ён будзе рассылаць нашыя каралеўскія паслугі, ну, фейвор увогуле, фавор, карацей, нашы каралеўскія. Гэта мы будзем атрымліваць прэстыж. Так, прэстыж васалаў будзе павялічвацца. Меркаванне васалаў будзе таксама павялічвацца. І папулярнасць нашага урада, нашага двара падвысіцца. Альбо ўнутраныя справы, і гэта проста так... Меркаванне васалаў падвышаць. Мне падабаецца гэта. Можа, няхай ён займаецца не знешняй... знешняя палітыка дае мне прэстыж. Прэстыж мне патрэбны таксама, але ж мне падаецца, карысць зараз будзе таго, каб васалы мяне полюбілі, бо мае васалы глядзець на мяне як на гаўно. Калі шчыра, усе. Мой савет мяне ненавідзіць. Мяне яны літаральна зрынуць, як толькі змогуць. Унутраныя справы няхай вядзе. Кантроль над тэрыторыяй вяртаецца, я только не ўпэўнены зараз. Ёсць яшчэ лінза, калі ласка, на... Так, дзе у нас? Вось кантроль тэрыторый. Нізкі.
нізкія. Тут у нас 100%. Нізкі кантроль яшчэ тут. Неблага было бы яго вяртаць. Тут ён даволі высокі, амаль максімальна. Ну, добра. Катка пасылаць які ў куточку? Гэтага. Не, ён нармальны персанаж. Ён дакладна перажыве ўсіх тут. З тым, як я кірую, як я страчваю сваіх лідараў, гэта дакладна праўда. Так, у нас грошыкаў не хапае. Грошыкі трэба зарабіць дзесьці. У нас ёсць варыянты напасть на кагосьці, альбо яшчэ што. Дзе можна зарабіць грошай? Пытанне такое. В прынцыпе, у нас неблагая тэрыторыя, даволі вялікая, і мы заробак у нас таксама неблагі. 2,8 гэта, высока. Так, можна аб'явіць альянс з нашым братам, які кіруе у Пінску да ўлады прыйшоў кадастравы агляд скончаны. Памятаеце, яго адправіў, вось нашы грошы туды і ўйшлі. Так, ён аглядзеў, гэта шмат прагрэс развіцця ўсей тэрыторыі падвысіўся. Добра. Кожны каунт. Не халера сабе, плюс 35, і наколькі гэта на зусім? Вау. Ёсць такая рэч, як наколькі развітая тэрыторыя, то бок увогуле сама лакацыя развітая. Чым вышэй гэта, тым гэта больш карысна для ўжо наступных варыянтаў кіравання. Не для майго, для племені гэта без розніцы. Мы ўсё яшчэ там дзесьці не феадальны рэжым у нас. Вось. І звычайна на нашым узроўні падвышаецца па 0,1. А тут паказвае 35, і мне падаецца, гэта на зусім. Трэба паглядзець. Шмат папулярнасці атрымалі. Альянс можна паспрабаваць. Наш сводны брат Барыс у Пінску. Ён зараз кантралюе Пінск, і з ім можна ўжо дамовіцца аб альянсе, бо ён нашая сям'я, але ж ён не вельмі будзе гэтаму шчаслівы. Што па нашчадкам? 0. Няма ніякіх нашчадкаў. У нас усё яшчэ маці жывая, нагадваю. Наш тата памёр вельмі нечакана. Пачакайце, чаму? Гэта маці, якая якраз такі... Зразумеў. Брат, за якога мы гулялі, і быў якраз такі сынам таксама. Цікава. Што мы можам? У нас тут на гэта ўсё у нас грошай не хопіць. Давайте паглядзім, як хутка развіваецца тэрыторыя. Так, пашырэнне. Як хуткасць? Выглядае аднолькава. То бок просто 35 гэта у адзін момант падвысіла, але гэта не на зусім. Гэта шмат усё яшчэ, нагадваю. Там месячная 0,1, калі ўсё добра. Новая фракцыя супраць нас. Яшчэ одна фракцыя нам не задаволена. Гэта вось на Можайск. Незадаволенасць якая, калі ласка, тэрыторыя? Гэта нізкі кантроль тэрыторыі. Іх даволі слабыя. І вось наш... Не магу на яго нешта... Гэта ўсё херня. Плыве на яго. Ажаніць яго можна на ком-небудзь за нашы ўплыў. Добра. Мне бы падвысіць увогуле аўтарытэт свайго васальства, але гэта знізіць настрой усіх персонажаў пад маім кантролем. Усіх васалаў. Якія з-за таго, што так у нас сабе адносіны, мы не можам нічога з імі зрабіць. Але ж хоць нейкі ўплыў патрэбны. Давайте падвысім, скарыстаемся нашым прэстыжам і падвысілі, замацавалі трошкі кіраўніцтва нашага аўтарытэта. То бок зараз мы можам саджаць нашых васалаў, увогуле людзей у нашай краіне мы можам саджаць у турму. Таму што дагэтуль не маглі. Мы там літаральна толькі самых каго-небудзь на нашым плюс-мінус узроўні у турму пасадзіць, нават калі яны парушаюць закон, не, гэта немагчыма.
Просто не, гэтага просто не адбудзецца. Калі мы заробім грошай, то мы можам яшчэ і перапшаць будынкі. Тут жа яшчэ і будынкі ёсць. І тэхналогіі. Я вам гэтага не паказваў, але вельмі цікавая сістэма тэхналогіі. Мы зараз да яе перайдзем. Тэхналогія, блин, не тое. Культура. Ось, я ўсё правильно спачатку адчыніў. У нас ёсць як гэта, культура Русі, якая мае вялікую велізарную тэрыторыю, амаль з Чорнага мора да балтыйскага амаль таксама, там тут ёсць розная латвянская, літоўская, эстонская, вось гэтае ўсё. Дык вось, мы на гэтай тэрыторыі велізарнай ўсё насельніцтва дае усе, нават калі гэта іншая краіна, яно у культуры дае веды, то бок веды распаўсюджваюцца праз культуру, літаральна. Ад мора да мора, амаль. Ну, мы, калі паглядзець, то літаральна не, насамрэч. А, не, вось крышачку тут выходзім. А тут не, нават не дабіраемся. Тут печенегі у нас. Вось. Зараз прыпыню. У нас ёсць інавацыі розныя. Інавацыі падзяляюцца на 4 перыяды. Ну, яны дакладна ў часе не падказваюцца, таму што яны будуць у нас залежаць ад, ну, як пашанцуе. Мы знаходзімся зараз у першым самым перыядзе, некаторыя краіны знаходзяцца ў значна больш позніх. У іх у кожнага перыяда ёсць свае тэхналогіі. У залежнасці ад таго, дзе мы яшчэ знаходзімся і што мы за культура, у нас могуць быць адчынены рэгіянальныя культурныя яшчэ асабістасці нейкія. Вось. У нас ужо адчынены, напрыклад, сцены, у фартыфікацыі простыя. У нас ёсць браня, ну такая, як яна, tilted, як яна перакладаецца, цікава. Tilted. Сцёганая, так, сцёганая браня. Вось. Ёсць баннеры, ёсць публічнае планаванне гарадоў, ёсць, напрыклад, грошы, як тэхналогія. І рознае. Казус белі, як увогуле падыход палітычны. Справа ў тым, што каб прасунуцца далей, нам трэба адчыніць дастаткова тэхналогіі. Як адчыняюцца тэхналогіі? Ёсць верагоднасць, што у кожнай тэхналогіі з усіх іх ёсць 5% шанец кожны месяц атрымаць сабе прагрэс. 5% усяго ліж, так? Верагоднасць, колькасць гэтага прасоўвання расце ў залежнасці ад таго, наколькі развітая тэрыторыя гэтай культуры. То бок развітыя, проста калі развітая, ну, дагледжаная тэрыторыя, чым больш там знаходзіцца гарадоў і гэтага ўсяго, тым лепей становіцца гэты прагрэс для ўсіх. Бярэцца сярэдняе значэнне для ўсёй культуры. То бок не толькі павінны мы развівацца, а яшчэ ўсе на гэтай велізарнай тэрыторыі. Вось. І яшчэ ёсць такія людзі, як лідары. Тут, што цікава, мы з'яўляемся лідарам культуры гэтай з'яўляемся мы. Да гэтага мы зараз дабяремся. Ёсць штука, якая... Ёсць адна з тэхналогій, з усіх гэтых тэхналогій, абіраецца адна тэхналогія, якая прыходзіць да нас з іншых культур. То бок іншыя культуры на нас уплываюць, і яна пашыраецца. Яна пашыраецца хутчэй. Напрыклад, вось зараз баннеры па тыпу кіравання... Вось, марш феадальны кантракт ёсць такая штука. Патрабаванне нейкая, колькасць людзей, якая можа быць у нашай арміі, вось гэта ўсё. Мы атрымліваем яе ад іншай культуры, таму што мы імеем звязак блізкі з нейкай іншай культуры, якая блізка да нас знаходзіцца, і яна ўжо ёсць у гэтай культуры. Таму мы дзелімся ад адной культуры да другой. Яна ўжо мае 45% шансу. Параўнайце 5 і 45. Вельмі скоча. Вось. Але колькасць атрымаем мы такую ж. Далей, у нас ёсць яшчэ зацікаўленасць нашага лідара, канкрэтна нашага лідара зацікаўленасць. Лідар усёй увогуле тэрыторыі, то бок зараз нам пашанцавала гэта мы, але ўвогуле проста з-за таго, што мы маем каралеўства, хутчэй за ўсё, гэта ўплывае больш за ўсё, і маем адну з найвялікшых тэрыторый. Армія, хутчэй за ўсё, у нас далёка не самая вялікая. Зацікаўленасць нашага лідара і то, наколькі ён начытаны і адукаваны, падвышаць для ўсёй культуры гэтую тэхналогію. Зараз змена
гэтых самых якіх crop rotation, замена як это перакладваецца, як это перакладаецца, ё-моё, карацей, садзіць па сезонах розныя расліны. Я не памятаю, як гэта, ну, вы разумееце, пра што я, па тыпу даць магчымасць саджаць не адно і тое ж кожны год, а саджаць рознае. Вось, гэта тэхналогія, якой быў зацікаўлены мой персанаж, і няхай яна працягваецца, даволі карысная. Эканамічныя будынкі адчыніць для нас у будучыні, што няблага. Да будынкаў мы так яшчэ не дабраліся. Але ж мы ўжо амаль 3 гадзіны ў гэтым. Сельская гаспадарка, так, ну, літаральна адна з тэхналогій сельскай гаспадаркі, і тады гэта была здаравенная рэч па тыпу вялікая змена, што мы зараз саджаем не кожны год адно і тое ж, а саджаем розныя рэчы на той же самай зямлі. Гэта была не халеры такая моцная рэч, я скажу. Ось. Добра, мы прасунуліся. У нас, насамрэч, каб вы думалі, у нас прайшло ўсяго 8 гадоў. 8 гадоў у гульне. Мы пачалі ў 867-м, зараз 875, але адбылося столькі ўсяго, што мне падаецца, гэта самая павольная гульня з усіх, якую я гуляў, але шмат чаго зрабілі. Мы нават каралеўства зрабілі за 8 гадоў. Галоўнае, не памерце за гэтага персанажа, пражыць за яго доўгое жыццё і дабіцца яшчэ больш. Як пойдзе ў нашай белай Русі справы потым у наступных стагоддзях і ў наступных пакаленнях, мы яшчэ даведаемся потым. А зараз я вас буду перадаваць. Я гляджу, што Саграэль зараз гуляе ў нас у Sea of Thieves, а Ватафака пачынае гуляць у Сквад. Я так разумею, толькі пачаў. Я перадам вас сёння да Шаграэля. Паглядзіце, як ён будзе выкупваць розныя скарбы у моры піратаў. У моры злодзеяў. Вось. Трошкі піратства вам будзе. А я жадаю вам добрага вечара, і мы пабачымся заўтра, як звычайна. Я яшчэ не ўпэўнены, што будзе. Буду абіраць літаральна перад самым стрымом. Можа, літаральна тут вельмі цікава ўсё адбываецца. Пабачым. Отправляю.